Добрый вечер. Зараз. Крышачку. Павінна ўжо зараз. Добрый вечер. Чым займаемся? Гуляем, працягваем гуляць у Oxygen Not Included. Увесь вечар учора думаў, адкуль нам здабыць кіслароду стабільна. Не мог спыніцца, і таму мне падаецца, не адпусціць мяне гэтая гульня, пакуль я хоць трошкі чагосьці не нараблю, не спакойна мне. Нашыя ніжнія матюкі зробяць зараз наступнае. У нас ёсць гейзер, які у сваім сэнсе даволі добры, вось гэты. Гэта салёны гейзер, ён з салёнай вадою на вельмі нізкай тэмпературы. Гэта салёная вада, якую нельга выкарыстоўваць для, наколькі я ведаю, нельга выкарыстоўваць для нашага электралайзера. Так. Што патрэбна вада? Хутчэй за ўсё так, толькі чыстая вада падыдзе. Ну так, і наколькі я бачу, нічога іншага не падыдзе. Дык вось, нам патрэбна гэтая вада. Яно будзе вельмі халоднае, нам патрэбна будзе яе. Ёсць два варыянты, як разабрацца з гэтай солью ў вадзе. Альбо разагрэць яе да тэмпературы вышэй за 100, каб яна выпарылась і сабраць гэты пар і яго ўжо ахладзіць і потым аддаць яго, ну, у нашае сховішча з вадою, альбо перапрацаваць у паветра. Ёсць праблемкі трохі з гэтым, бо знаходзіцца, ну, нашыя магчымасці. Я ўсё забываюся, што у нас гейзеры яшчэ ёсць. Трэба будзе праверыць усе. Можа падкапываць іх увогуле варта, каб яны былі бачныя, каб мне не трэба было іх правяраць. Дык вось. Ён знаходзіцца вельмі блізка каля нашай базы. З-за гэтага ён сам па сабе прадукуе воду у мінус 10 градусаў. Гэта значыць, што мы можам выкарыстаць яе, каб ахладзіць усю базу. Нават проста як яна ёсць. Нам не патрэбна ніякіх дадатковых дзеянняў. Таму мы зараз падрыхтуем, проста падрыхтуем. Нам няма неабходнасці зараз займацца гэтым гейзерам, рэскай. Але ж я жадаў бы, каб у нас быў нейкі сродак халоднай вады. Вітаю, Рэгана. Я ўжо прагаварыў гэта, але не магу стрымацца, увесь вечар думаў аб тым, што я буду рабіць з гэтым гейзерам і адкуль здабыць нам яшчэ вады і паветра. Я думаю, гэты гейзер будзе нашым адказам. Адзінае, у нас тэхналогій не хапае. Піпсік. Так, піпсік. Піпсік у парадачку. У поўным парадачку. Шчаслівы піпсік. Як у тебе настрой, піпсік? Задаволены. Я не ўпэўнены, колькі ім патрэбна для таго, каб пладзіцца. Я так разумею, што ён павінен хутка адкласці яйка і новы піпсік будзе нараджацца. Але ж, ну вось, што маем. Я дакладна не памятаю, я даўно не вырошчваў піпсікаў, таму увогуле даўно ў гэту гульню не гуляў, таму некаторыя рэчы трошкі ўжо забыліся. Так, дакапаем зараз да іншага гейзера. Другі піпсік для яйка не патрэбна. Просто з'явіцца сам. Так, у нас ёсць куды выліваць гэтую брудную ваду. Давайте выльем брудной вады сюды. Дзе тут вода? Ой, не тое. Разгарнуць вось на гэтую кнопку. Вось так. І тут. У нас уже новыя тайлы з'явіліся. У нас з'явіліся новыя карысныя тайлікі. Зараз пакуль я імі карыстацца не буду, неабходнасці вострай няма. Але у нас ёсць магчымасць будаваць сцены з матэрыяла, які дазволіць праходзіць па ветру, але не праходзіць, напрыклад, вадкасці. І яшчэ ёсць тайлы, які дазваляе адначасова і вадкасці, і па ветру праходзіць, але працуе ўсё роўна як сцяна. Даволі карысныя штукі. Калі у асабістасці, пабачыце, яшчэ ў будучым буду вельмі актыўнымі карыстацца. Новых дуплікантаў усё яшчэ нам пакуль не патрэбна. Пашырацца нам рызыкоўна. Тым больш, што працаўнікоў нам пакуль хапае 4. Ну, самы час паесці, вядома. Буду ім перашкаджаць. З гэтай вадой нешта патрэбна рабіць. Яна тут не вельмі патрэбная, і ад яе ўвогуле можна і пазбаўляцца так-то. У нас па паветру. Па паветру ўсё добра. Я далей пракапваю ўніз, і таму CO2 увесь спускаецца яшчэ глыбей. Я так разумею, яшчэ ў нас бруднае паветра яшчэ з'яўляецца. Давайте дададзім, з-за таго, што яно па краху тут выліваецца, давайте дададзім ачысцитель. Вось. Каб яно бруднае паветра, гэта вышэй не падымалася ў саму калонію. У нас адзін тут ачысцитель паветра ёсць. Другі яшчэ будзе. Хутка у нас стане такая праблема. Зараз уся калонія падтрымліваецца літаральна рэгулярным выкарыстаннем вось гэтага кола.
а неабходнасць у электрычнасці толькі павялічваецца. За гэтым трэба будзе нешта рабіць і здабываць яе з нейкіх іншых сродкаў, а не толькі з таго, як яны будуць бегаць. Я думаў, што мне патрэбна для індустрыяльнага комплексу, як я ўжо гаворыў, каб працягнуць далей уже ў глыбіню гульні паглыбляцца, нам спатрэбіцца дастаткова на нейкі індустрыяльны комплекс, які будзе займацца для нас здабычай, мы будзем металы розныя апрацоўваць і вось гэта ўсё для больш позніх этапаў гульні. Справа ў тым, што для гэтага трэба ахалоджваць увогуле гэты індустрыяльны комплекс, трэба ахалоджваць. Мы гэта і зробім. Хутчэй за ўсё тут. О, там унізе яшчэ нейкі будынак, трэба зазірнуць і туды. Нам патрэбна зрабіць індустрыяльны комплекс дзесьці ў халодным месцы. Дзякуючы гэтаму гейзеру я хутчэй за ўсё не буду мець аніякай праблемы з гэтым. Я падрыхтую нейкую штуку, каб трымаць гейзер пад кантролем і буду выкарыстоўваць яе у цыкле гэтую ваду, каб ахалоджваць гэты свой індустрыяльны комплекс. Тут увогуле ідэальнае месца. Добрый вечар, вітаю, Метаігора Рыёна. Што ў нас выглядае? Бачыце вось гэты абісаліт? Ён стрымлівае тэмпературу, яна не праходзіць з аднаго біома ў іншы. І яна будзе неблага будзе стрымліваць тэмпературу, якая будзе тут у нас змяняцца. Я дабудую тут, мне ўсё яшчэ няма такой тэхналогіі, давайте возьмем, мне спатрэбіцца. Для таго, каб не праходзіла цяпло, трэба яшчэ асабісты блок. Зараз толькі згадаць, дзе ён знаходзіцца. Газы... Можа, тут на тэмпературу нешта было, ці не? Аўтаматызацыя нам спатрэбіцца, аўтаматызацыя даволі шмат яе. Мы будзем аўтаматызировать большую частку увогуле ўсёй сістэмы. На Старсектар адправляецца 2500, нават 5000. Калі я зараз не забыўся, Старсектар, зараз я хутченька гляну, бо у мяне ёсць, я нешта на яе нават... не, пачакайце-ка, так, я сябе адзначыў, але ўсё яшчэ ў мяне пакуль яе няма. О, не, чук сабе, яшчэ 10 000. Гэта цалкам 15 000. Дзякуй вялікі. Накапіў. Так. Старсектар. Зараз гляджу. Я так бачу экшн такі, касмічны. Я толькі не разумею, яна пакрокавая альбо реал-тайм? Альбо по типу актыўная пауза. Выглядае як реал-тайм больш. Я так разумею, пра будаўніцтва караблёў і бойкі ў космосе. Ага, выглядае неблага. Ух ты ж, ёма, колькі караблёў. Добра, цікава. Так, нам патрэбны тайл спецыяльны, які будзе блакаваць тэмпературу. Я яго не бачу. Яго можа быць... Вось он. Тэмпература. Модуляцыя тэмпературы, вось гэтая. Добра, ёсць, знайшлі. Будзе гэтая тэхналогія. Дадаткова яшчэ будзе награвальнік. Лёд рабіць можна будзе і ахалоджваючы вентылятар. Але гэта не самае галоўнае. Мы там бярэм літаральна для таго, каб мы забарыкадыруем гэтую частку, бо абісаліт бачная. Зараз я матэрыялы пакажу. Вось гэта шэрае кола, нават не кола, ён там уніз яшчэ ўходзіць. Яно будзе утрымліваць усю тэмпературу, а мы заблакуем вось гэты верхні праход, каб нашу базу не перагрэць. Бо гэта будзе вельмі лёгка. Пакуль расчышаем наше месца для працы і паглядзім, што яшчэ за другі гейзер. Я ўжо не памятаю, што ён. Тут медь ёсць. Яе забярэм сабе. Можа спатрэбіцца. Добра, няхай он пакуль займаецца, там яшчэ хапае, чым што парабіць. Піпсік, скажы ка мне, калі у цябе будзе яйка? Мне цікава, каб у нас было шмат піпсікаў. Можа, яго трэба паназіраць за ім? Можа, у мяне раньше патрэбна полностью усталяваць? Давайте ўжо, калі такая справа пайшла, давайте. Так, вось гэта. Станцыя для грумінга. Будем груміць нашага піпсіка. Там экшн і гандаль і каланізацыя планет. Вау! Я думаў, ну, выглядае на першы, просто на скріншотах, гэта па тыпу як вельмі простая гульня, але гэта круто.
Так, а чаму на кветках красныя значкі? Гэта я адзначыў, каб іх не збіралі. То бок яны дастаюць толькі як ежа для нашага піпсіка. Спецыяльна вырошчваем для яго. Так, з вадою. Вада ў асноўным ідзе адсюль, але я думаю, трэба адсюль прыбраць гэтую ваду. Давайте разберем вось так. Пабудуем яшчэ помпу, будзем пакрыху перанесем ваду яшчэ і адсюль. Ну так, ім спатрэбіцца некаторы час. Дзе яна? Ось. Не тое. Ёсць. Нават яшчэ на дно опусцім трошачкі лесвіцу, калі спатрэбіцца нешта ўнізе падняць. А то ўсё гэта знаходзіцца па-за доступам нашых і дуплікантаў. Так, гэта абсалютна піпсікавыя. Гэта ўсё ўвесь пакой піпсікавы. Станцыю для грумінга. Чаму ніхто яе не будуе? Можа, прыярытэт не вельмі высокі? Я так разумею, ён не паспявае ўсё рабіць. Можа, давайте мы будаўніка спецыяльнага зробім. Калі будзе магчымасць у дупліканту, абярем кагосьці для будаўніцтва. Вось толькі для будаўніцтва наймем сабе дупліканта. Ён будзе займацца тым, што не паспявае наш зараз капатель. Наш шахтёр, хутчэй за ўсё, ён зараз вельмі актуальны, потым будзе менш неабходнасць, але ж зараз гэта будзе проста расцягвацца ў часе. Я думаю, яшчэ аднаго мы можам сабе дазволіць плюс-мінус. Так, тут ёсць аксідит, які яшчэ нам паветра ўнізе дасць, але ненадоўга. Зараз яны там пераблытваюцца паміж сабой, і СО2 апускаецца яшчэ далей уніз. Вось яму прыходзіцца паднімацца наверх, каб падыхаць проста свежым паветрам. А чаму ў цябе галодны? Чаму ты галодная? У нас же ежа хапае, не? Хапае, у нас до халеры ежа. В чым праблема? У нас нават месца, дзе паесці ёсць. Не могу зразумець, чаму ты галодны там? А, вось гейзер з серай, жидкай серай, вадкай. Так, а якая тэмпература будзе 165 градусаў Цельсія? Тэарэтычна мы можам выкарыстоўваць гэтую серу, каб аб'ядноўваць з гэтым гейзерам, і мы атрымаем сістэму, у якой яны будуць... Яно будзе выпарваць нам соль імгненна, таму што будзе вельмі гарачая гэтая сера. Вось, і мы будзем жидкую серу гэтую астуджаць такім чынам. Серны гейзер, так. Адзінае, што мне не патрэбна столькі серы. Куды я магу яе яшчэ выкарыстаць? Давайте-ка я пагляджу. Дзесьці бібліятэка, сера. Увогуле, навошта ты мне можа быць патрэбнай? Улерын, спецыяльны элемент нейкі. Я так думаю, што будзе вельмі позна ў гульне. Есть спецыяльная раслінка. Яна можа даваць ежу, што няблага. І 10 кілаграмаў цыкл патрэбна. Выкарыстоўвае серу і потым дае вось расліначку. Граб-граб можа глебу даваць, і світлы могуць даваць цукрозу. То бок для ранча, літральна для фермерства і для ранча сера вельмі карысна можа быць. Так. Ну, выглядае як плюс-мінус карысна. Адзінае, што трэба астуджаць. Сера для кансервацыі выкарыстоўваецца ў жыцці. Ну, тут вельмі свае незвычайныя выкарыстоўванні для ўсяго, таму... Не для ўсяго, але збольшага яна такая. Не вельмі натуральна, трэба глядзець, што канкрэтна тут. Вось, можна вось гэтай расліны. Вось гэтым раслінам патрэбна сера. Калі мы будзем яе выкарыстоўваць, то мы будзем мець яшчэ ежу. Пакуль што план змяняецца. Мой план быў трошкі адрозніваўся. Я думаў дагэтуль зрабіць сістэму, якая будзе нагрываць гэты гейзер самастойна. Мы будзем выпарваць. Ну, у прынцыпе, ў гэтай сістэме я толькі награваць яго буду трошкі па-іншаму.
Але для таго, каб на вышэй за 100 градусаў нешта вадкасць пераганяць у трубах, мне спатрэбіцца сталь, мне падаецца, сталі пакуль яшчэ нават і блізка няма. Хутчэй за ўсё я не пацягну выкарыстоўваць. Потым гэты гейзер я змагу скарыстаць, а зараз я нават і базавыя гэтыя салёныя скарыстаць не змагу. О, вы паглядзіце. Сінтэзатар сноў дазваляе бачыць розныя мары дуплікантам, і гэта ўплывае неяк на іх магчымасці. Я дакладна не памятаю, як гэтая сістэма працуе. Так, добра. Добра. Сачым за новым дуплікантам, калі ён з'явіцца. А пакуль займаемся далей сваімі справамі, бо мы пакуль у раннім этапе гульні ўсё ж такі. Наконт. У нас же ёсць... Зараз, бачыце, тут сабралася трошкі натуральнага газа і СО2. Давайте зробім так, каб ён тут не збіраўся. Я возьму і гэтыя тайлы, некаторыя з іх, зараблю вось так. Такім чынам паветра будзе праходзіць скрозь гэтай тайлы і будзе прасоўвацца ўніз. Можа не, давайте, каб вадкасць не прасоўвалась. Калі прольецца нешта зверху, няхай яно вадкасць не прапусціць. Іншы. Вось гэты тып тайла. Новыя дупліканты. Есть кто-нибудь з вас? На будаўніцтва ёсць і машынеры. Так, не можа дэкарацыяй займацца і даследаваннямі. Але... доктарством не можа займацца і даследаваннямі, але можа дэкарацыямі займацца. Цудоўна. Давайте возьмем яго. Яго ёсць мінусы нейкія? Не, нічого такого. Новы дуплікант. Ты у нас Гаральд. Ці ёсць тебе адразу нейкая досвед? Гаральд? Ёсць. Ты у нас будзеш займацца будаўніцтвам. Гэта твоё асноўнае. І расклад твой. Не расклад, прыярытэты. Гаральд, калі ласка, ты будзеш займацца будаўніцтвам у асноўны час. Я пастаўлю прыярытэт Голдену ніжэй, проста высокі прыярытэт. І няхай ён яшчэ будзе аперыраваннем машын займацца. Будаўніцтвам аперыраваннем машын. Піпсік надыхаў. Хутчэй за ўсё нават дупліканты. І гэта самае, прыродны газ, гэта я дакладна ведаю, хто напердзеў. Так, ежа. Гэты прыродны газ пачынае скаплівацца літаральна паўсюль. Давайте панаробім трошкі тайлаў для прахода вось тут. Вось тут. Это у нас будзе спецыяльнае месца для прахода газаў. Так, і таксама давайте няхай будзе ў іх у жылых пакоях. Добра. Яно не павінна будзе скаплівацца вельмі моцна. І, у прынцыпе, пакуль... мне патрэбны яшчэ стол. А то няма за чым есці. Калі ласка, вось гэта. І давайте ім святло зробім, каб было прыемненька. Святло. У мяне ж з электрычнасцю. Пакуль у нас з электрычнасцю абмежавана. Трэба нейкі іншы сродак электрычнасці здабыць. Са сродкаў электрычнасці. Колькі у нас вугля? Давайте паглядзім. Вугаль 7 тонн. Гэтага не шмат. Гэта зусім не шмат. Нават калі я яго здабуду... Дзе ў мяне яшчэ ёсць вугля шмат. Ось тут. Не, гэта глеба. Таксама глеба. Вось тут вугля трошкі я бачу. Сабралося, але гэта ўсё роўна незначная колькасць. Гэта 8 тонн яны ўляцяць імгненна. Мы не можам увогуле спадзявацца на яе. Наконт. Давайте ўсе гейзеры, якія будуць паблізу, мы пакрыху паадчыняем. Каб я не забываўся аб тым, дзе яны ёсць і што я за яны ўвогуле. Плюс даследаванне яшчэ лакацыі. Нам трэба ведаць як мага больш. Станцыя для грумінга. У нас есть хто шчаслівы заняцца гэтым? Так, яна тут смажыць, што ёсць. Это цудоўна. Працягвае смажыць. У нас, нагадываю, мы едзім глебу, якую самі же смажым. У нас глеба ва фрытюре. Самая наша найлепшая ежа, якая толькі ёсць. Як хутенька ён, вы паглядзіце. Я толькі адагарнуўся, а ён тут уже раскапаўся. Я зраблю тут праход, тут ёсць медзь. Медзь у нас пакуль цікавіць. Даволі актыўна, у нас ёй не той каб шмат. Гэта яшчэ адзін.
Таксама 7,6 кілаграм за ага. Гэта вельмі слухайце, нам я не той гейзер нават абраў. Вось гэты гейзер тут. Ён хоць пры мінус 10, але не шмат. Трэба паглядзець. Перыяд 219 секунд, кожныя 428 секунд. Трэба аналізаваць, каб зразумець. Так, 219 секунд, кожныя 428 секунд і толькі 4 кілаграма. Гэта 7,6 кілаграм. Але рэдка. Мне падаецца, плюс-мінус у них аднолькава атрымаецца, глядзячы на гэта. У 2 разы... Ну так, прыкладна аднолькава. Не, ўсё ў парадку. Без розніцы, які выкарыстаць. Той ніжні больш падыдзе. Таму што ён знаходзіцца ў тэрыторыі, я магу тут свой комплексы пабудаваць адразу. Так, добра. Гэта сюды толькі брудную ваду, калі ласка, скидываеце. Брудную. Якая? Не тое. Ось. І ёсць нешта яшчэ паблізу. Тут ёсць цёплая ванная, але туды трэба і ваду падвесці, і электрычнасць, і вада павінна быць не меней там за 37 градусаў. Можна будзе з гэтым нешта прыдумаць, калі у нас з'явіцца спатрэба ў вадзе. Так, гэта будынак. Спынем. Хлопча, слухай, для цябе шапка можа быць падаходзячая, так? Можна, калі ласка, паглядзець, што ты можаш апрануць? Вось, будаўніцтва, будзе спецыяліст па будаўніцтву. Ён ужо нават набудаваў нам патрэбныя кавалачкі, у нас выйшаў гэты газ адсюль. Адзінае, што у нас няма жа месца, дзе яму паспаць. Ён літаральна у сталовай заснуў. Добра, давайте для яго яшчэ дадатковае месца. Пакуль буду, можа, ў вышыню? Не, давайте ў бок ужо адразу. Я выкапаю тут. Вот вось так. Тут у нас будзе раз, два, три, 4, 5. Раз, два, 3, 4, 5. Ось так. І ложечак. Фурнітура. Ложечак. І дзверы. Не тое. Ось. Цудоўна, яму будзе дзе паспаць. Піпсік, ты ж як? Здаволена? Усё яшчэ здаволена? О, вы глядзіце. Зараз. Оп. Усё, за ім даглядаюць. Ён праз некаторы час ён пакраху будзе накапліваць сабе мы яго, як это, з дзікага зробім ручнога. Вось. Ён шчаслівы, пакраху гэта будзе ўплываць на яго. Так. 10 павінна адлюстроўвацца. Так, яго дзікасць знізілася да 54%. Вось, і праз некаторы час ён стане ручной. А што на Катарыну? Катарына, вось. Яна у нас асноўным гатоўкай займаецца, але зараз літаральна яна зрабіла ўсё, што толькі патрэбна ад яе. Калі вольны час ёсць, яна будзе сама знойдзе чым заняцца. Вот пакраху ваду пераліваем. Не вельмі ўдала, калі шчыра. Я даволі вялікае месца для вады зрабіў. Ці падляпшаецца яе настрой? Гэта залежыць ад персанажа. Яе настрой. Новы сябар. Гэта новы дуплікант. Ага. Ну, я не бачу бонуса, але ёсць персанажы, там можна ад вельмі розных і дзіўных рэчаў персанажы могуць атрымліваць сабе задавальненне. Можа быць простое, паразмаўляў з сябрам, а можа быць за тое, што просто не падабаецца выгляд новых майткоў у сябра, вось такое, і настрой сапсаваўся.
Дзень увесь на смарку. Так. Пум-пум-пум. Гэта у нас перанос. Нам трэба аўтаматызацыя, і яе даволі шмат нам спатрэбіцца. Гэта не тое, каб шмат, насамрэч, я так бачу. 2 як мінімум гэтыя. Альбо нават... Ну, давайте гэтыя 2, няхай будуць. На аўтаматызацыю. Потым яшчэ возьмем тэхналогіі, бо я прызвычаюся рабіць тэхналогіі у... Боже, там камень. Я прызвычаюся рабіць калонію, якой у асноўным усё робіцца амаль самастойна. То бок няма неабходнасці, вам не патрэбна мець шмат дуплікантаў. Але ёсць варыянт па тыпу сабе мець да халеры гэтых дуплікантаў, і гэта і будзе вашым сродкам для таго, каб кантраляваць усю калонію. Вам толькі трэба будзе прыдумаць для вялікай калоніі нейкі спосаб транспартыраваць іх. Тут ёсць весёлыя такія трубы, праз якія дупліканты будуць проста каціцца, вельмі хутченька лётаць. Так, зараз у нас засыпіць, я так разумею. Так, яно зараз уніз усё паляціць. Увесь гэты пясок зараз паляціць уніз. Не тое, каб гэта была б вялікая праблема, мы яго знізу просто прыбярэм. Давайте вось тут пясок. Гэты слой прыбярэм. Можна падступіцца з іншага боку, каб ён не сыпаўся, але гэта не абавязкова. Агромісты перскаструй, зараз будзе. Я чакаю, калі ён... Давай. І панеслася. Оп, зараз я запаволю. Паляцеў увесь пясок. Наваліла вось тут. Забярем з гэтага боку. Паляцела. У самы-самы низ. Зараз галоўнае выпадкова не разабраць гейзер. Ёсць. Яшчэ і тут. Разобраліся. Можна паскараць назад. Разбяруцца за гэты час. Так. У нас ёсць новы тайл, павінны быць тэмпературны. З ім яго і пачнем. Гэта будзе у нас... Па-першае, мы заблакуем... Давайте вось так. Зробім зусім вось. Па-першае, гэта ўзровень блока. То бок, вось тут мы будзем блакаваць увесь праход. Тэмпературу. Потым я перараблю праход. Новы зраблю, замест таго, які ёсць зараз. Зробім яго трошкі збоку, каб у нас было месца. Калі тут будзе вельмі высокая тэмпература, нам спатрэбіцца скафандры, каб сюды праходзіць. Калі мы перакрыем гэта ўсё настолькі. Таму лепей адразу падумаць об этом. Будуць лісённыя рыбныя котлеткі. Я забыўся зусім пра рыбу. Можа развесці паку. Ну, гэта добра. Давайте пакуль сканцэнтруемся на гейзеры, а наконт таго, каб зрабіць сабе яшчэ сродак ежы, мы трошки пазней падумаем. Я думаю, зараз з ежай мы пакуль разбярэмся і так. Ну, без неабходнасці паку. Спецыяльную уміральную яму для паку рабіць. Так. Яны спецыяльна будуюць. Гэта спецыяльныя блокі з пенай унутры. Яны амаль не прапушчаюць цяпло. Амаль. Усё яшчэ прапушчаюць. У залежнасці ад матэрыяла. Кожны будынак, кожны прадмет тут з нейкага матэрыялу зроблены. І гэта значыць, што розныя матэрыялы будуць прапускаць тэмпературу з рознай хуткасцю. Вось. Таксама будуць атрымліваць розныя пашкоджанні ад розных сітуацый. Напрыклад, прапушчаць радыяцыю і гэтак далей. Там мы зараз будуем самае простое, нам не вельмі патрэбна. Я не думаю, што перагрэецца. Пакуль альянс не бачыць. Так, трэба вельмі ціханька. Громко не крычыце. Зараз даведаецца. Так, мы зробім яшчэ. Робім далей. Я раблю вось такую канструкцыю прыкладную. Вось так. Гэта у мяне будзе спецыяльны праход пакуль для пропуска дуплікантаў унутр. Зноў жа, гэта будзе шлюз, але вельмі простенькі. Як я ўжо гаварыў, шлюзы могуць быць розныя, яны могуць быць значна больш складаны. Гэта будзе вось такая выглядаючая штука.
І я унізе закрою праход. Тады вось гэты блок можна было не будаваць нават, разбурыць яго. І назад. Вось так. Будзе у нас закрытая такая сістэма, куды будуць праходзіць толькі пры неабходнасці. Гарачае паветра ўсё яшчэ гарачае паветра. І ёсць магчымасць, у нас не будуць настолькі экстрэмальныя тэмпературы, каб я бянтэжыўся аб тым, што мне патрэбна зрабіць нешта зусім супер там нейкую рэч. Таму гэта вельмі простая сістэма з ручнымі шлюзамі, дзвярыма, якія даволі доўга адчыняюцца, калі шчыра. Яны даволі праблемныя. Вось. З-за таго, што мне прыйдзецца спатрэбіцца нейкая тэрыторыя, каб кантраляваць гэты гейзер, то я возьму і ачышчу справа наадварот. Я зраблю вось тут поўнасцю месца, куды будзе злівацца ўся гэтая халодная вада. Там ціск будзе, так. Ціск будзе не вельмі высокі. У нас не будзе такая вялікая праблема, бо ціск будзе, ну, ён тут не можа накапіцца вышэй, чым за нейкую колькасць. Інакш гейзер заблакуецца. То бок, калі нават будзе праблема, то ціск канкрэтна ў гэтай сітуацыі не праблема, але ён магчымая праблема ў гульні. Ось, тут яшчэ я буду карыстацца такімі сродкамі, якія, ну, увогуле да ніякай фізікі, толькі да фізікі гульні далучэння і будуць мець, бо я буду цэлай канструкцыі на зламанай фізікі гульні рабіць. Гэта будзе яшчэ. Я мог бы і без гэтага рабіць, але, ну, для мяне гэта свой асабісты кайф трошечкі гэтую гульню падзламаць. Яна як быццам бы спецыяльна пытае наконт гэтага у геймплея сваім. Я, правда, гэтага яшчэ вяртаемся. Але вось гэта самы базавы шлюз, які толькі можна зрабіць. Праходзіць можна ўсім. Ян пропускае паветра. Плюс дупліканты час часу могуць проста захраснуць і тупіць каля ўвахода. Але гэта дазваляе не моцна проста вольна хадзіць па ветру. І тэмпературы таксама. Таму гэта базава, гэта плюс-мінус нам дапаможа. Так, добра. Новы дуплікант. Новага не бярэм, толькі забярэм, што бы там ні было. Пакуль мы тут з гэтым усім вошкаемся, давайте збярэм яшчэ водраслі, бо нам да нашага паветра здабытага яшчэ спатрэбіцца некаторы час. Зараз забяруць усе гэтыя водраслі тут. А я пакуль буду думаць далей. Наступны крок. Даследаванне. Нам спатрэбіцца, мне падаецца, я вугальны генератор так до конца не даследаваў. Нам яшчэ, акрамя гэтага, тут была нейкая сістэма, якая дазваляла ад солі пазбаўляцца ў вадзе. Давайте, можа, солт. Я не бачу, каб гэта было. Давайте тады у... Так, соль. Соль адкуль? Гэта не тое. Угу. Соль і золото можна сабе по типу очистителя нейкак рабіць. Не халера сабе. Деоксидант. Вось ён. 3000 і патрабуе дэсалінатар. Салёная вода. Шмат энергії патрабуе. Вельмі шмат. Значна больш, чым я магу сабе дазволіць. Металічная руда. Ну, для базовага этапа гэта не такая праблема. Можа быць, я магу сабе дазволіць гэта. Але там ён рэальна шмат энергіі патрабуе. Мне падаецца, гэта не варта таго. Давайте яго даследуем. Няхай будзе. Усім жучкоў смешна ножкі выцягваюцца, каб забрацца вверх. Так, падаваецца. Глядзіце. Такі. Оп, осторожненько, і спусціліся. Зручненько. Так. Галоўнае жучкоў эвакуировать. Яны нам могуць быць патрэбны для фермы. Што вы ядзіце? Так, яны задаволеныя. А чым вы... Што вы ядзіце? Што? Дзе? Яны ядуць серу. Пум-пум-пум. Комфортная тэмпература з 10 до 40.
Але могуць жыць пры тэмпературы ад мінус 30 до 100. Мне падаецца, яны без праблем тут пражывуць. Але ж я тут збіраюся так разбуруць і ўсё. Нам бы іх перасяліць. Вось іх бы карміць гэтай солью. Ой, не солью, божа, серай. Калі іх карміць, то што яны будуць даваць? Яны будуць даваць сукрозу. А сукроза... Навошта ты патрэбная? Так. Разам... Ну, крацей дадатак да ежы. У асноўным. Адзінае, што я бачу, гэта груп можна карацей зрабіць сабе закаткі, банкі з закаткамі, і вось атрымліваюць такую ежу. Фрукты ў банках закатваць. Чым яны могуць быць карысныя, вось гэтым. Гэта галоўнае, якая... І чым можна скарыстацца ад іх. О, прыкалдасна. У нас у паветры дзюра з'явілася. Магу гэта прыбраць, не? Прыкалдасна. Добра. Пакінем. Іпс, ты як? Нізкі настрой. Яму не падабаецца. Ага. А што з метабалізмам? Зніжаны. Калорыю яго хапае. Тэмпература. Чаму я незадаволеная? А, ну ўвогуле з таго, што ён пры гэта самае. Як ён? Ручны. Ось. Але ён хутка ў яго будзе яйка. Калі так паглядзець. Так што ўсё не так дрэнна. Матрыца трэскаецца. Так, асцярожненька. Зараз падвойныя каты будуць бегаць. Так, я гляджу, а мы не заўважылі, у нас скончваецца пакрыху ежа. Трэба зрабіць яшчэ. Я жа маю рацыю, так? У нас ёсць трошкі мяса, трошкі гэтага, ну так. Не, ежы 22 000 калорый. Я не ўпэўнены, ці шмат гэта ці не. Ну, няхай яны наробяць яшчэ. Лепей будзе. Я магу яшчэ гатаваць нешта? Барбекю можна рабіць. Давайте барбекю рабіць, калі ёсць магчымасць мяса. Так, проста мяса, і мы робім інгрэдыенты 3200 калорый, і праз барбекю праходзіць, і мы становіцца 4000 калорый. Цудоўна. Грыль цудоўны. Так, што я яшчэ? Я яшчэ вяртаюся зноў да свайго гейзера. Робім. Будзем рабіць спецыяльны пакой, мэта якога збіраць ваду. Так, жучкі, можа вас трэба перасяляць іх у нейкае бяспечнае месца. Унізе будзе небяспечна таксама. Давайте гэта яйка перанясем вось сюды. Няхай просто не, дрэннае месца. Давайте падрыхтуем для іх паверх спецыяльны. Блин, я тут таксама магу ўжо ўсё раздзяўбаць тэарэтычна. Таму туды наверх. Гэтая яйка будзе вашым захаваннем, жучкі. Я пастаўлю вельмі высокі прыоритет. У нас там вольны, калі ласка, займіцеся гэтым. Ты гэтым займешся, так? Я разумею, так. Муцу, давай. Оп, сабраў. І новае пакаленне жучкоў вырасце ўжо ў гэтым месцы. Так, а мы будзем разбураць іх бегучае месца. На жаль. Нам спатрэбіцца ўся гэтая тэрыторыя. Мы зробім тут такі кантэйнер, у якім будзем трымаць гэтую ўсю ваду. Тэмпература не занадта нізкая. Гэта тэмпература ўсё яшчэ толькі мінус 10 градусаў, што не крытычна. Мы можам з гэтым жыць. Мы нават можам у такім плесканца плаваць. Так што нічога дрэннага. Гэта хутчэй на момант, калі мне спатрэбіцца нешта з гэтым рабіць. Давайте вось так, прыкладна. Уверсе тут разбярэм. Лесвіцу зробім вось так. По самому гейзеру мы будаваць не можам, таму унізе вось тут будзе. Ну і астатнюю частку яны дабудуюць.
цудоўненька. Хутчэй за ўсё, гейзер. Так, салёная вада. Я адразу так хуценька ёй пазбавіцца не змагу, мне патрэбны дэсалінатар. Ён дасць нам, будзе вырабляць, ён будзе аддзяляць салёную ваду ад солі, і у нас будзе чыстая вада. Потым мы гэтую чыстую ваду будзем перадаваць яшчэ сабе дзяліць на вадарод і кісларод. Бо кіслароду у нас абмежаваная колькасць. Ён у нас раней ці пазней скончыцца, таму мы лепей аб этом зараз паклапоцімся. Давайте будзе сістэма здабычы кіслароду таксама дзесьці на гэтым паверсе, бо яна таксама будзе награвацца. Мы будзем яе ахалоджваць, можа, гэтай жа вадой, будзем аб гэтым думаць літаральна ў межах гэтага блока. На жаль, тут не тое, каб шмат месца, каб я тут пашыраўся жорстка, але будзем гуляць з тым, што ёсць. Я возьму спецыяльна вось у гэта месца. Тут таксама гэта соль. Так. Ой, соль, гэта пясок. Я магу неяк пабудаваць вось так, каб соль не прасыпалася. Боже, соль, пясок. Соль, я сам з сабой размаўляю. Вось. Тут ёсць пясок, і гэтыя жучкі жывуць на пяску, і тут яшчэ раслінка ёсць. Калі мне ўдала нешта узаемадзейнічаю, гэтыя жучкі проста ўніз уляцяць. Я не ўпэўнены, ці могуць яны пабудаваць паверх адразу блачок паставіць. Мне падаецца, што не. Уже за ўсё яны... Так, яны спачатку разбураюць і уляцеў жучок уніз. Бывайце жучкі, і раслінка таксама тады. Ну нічога, яны пасяліліся тут. Будуць тут жыць. У іх там яшчэ насамрэч ёсць і гэта самае, сера. Так што ўсё ў парадку іх. У жучкоў жизнь наладжваецца. Так, тут пакуль без ніякіх ізыскаў проста дзверы паставім. А я таксама выкапаю яшчэ больш. Мне спатрэбіцца... каб я памятаў, як я гэта рабіў, нам спатрэбіцца цэлая канструкцыя. Дзе тут у нас ветер? Вось так. Можа, я магу блюпрынт са свайго іншай гульні неяк перасунуць? Бо я ж зараз, я доўга будаваў, я зараз гэтага не ўзгадаю. Давайте захаваемся, пойдзем маю іншую колонну. Боже, што такое? Возьмем, паглядзім, як я там зрабіў. Ёсць блюпрынты ў гульне увогуле? Я не памятаю, ці ёсць такая магчымасць. Я бы захаваў там сваю схему і паўтарыў бы яе тут. Давайте нешта я такога не бачу, там я пайду ў галоўнае меню. Пойдем у іншае захаванне да маёй старой калоніі. Бо я занадта даўно яе будаваў. Это вось альбо гэта, якая з іх самая доўгая зараз? Мне падаецца вось гэта. Давайте зазірнем, што ў яе. Гэтай калоніі, калі я правільна загружаю, нешта 1100 цыклаў. У ёй ужо настолькі ўсё аўтаматызавана, што ў прынцыпе калонія сама сябе падтрымлівае. Там няма неабходнасці нешта рабіць. Ёсць вельмі прадвінутыя... Гэта я ўсё прахажу скрозь сваю калонію, каб вы разумелі. Гэта ўсё моя калонія, яна да самага верху, і вось гэта яшчэ ракеты мае. Тут да халеры ўсяго. Так, вось моя сістэма з паветрам. Глядзім, зараз запусціць. Гэта даволі хітрая сістэма. Яна тут адразу шмат чаго адбываецца. Яна спампоўвае паветра і падзяляе яго адразу на... Што, а чаму там вада? Вада спецыяльна... Так, я зразумеў. Салёная вада ніжнім слоем, звычайная вада верхнім слоем. Я зрабіў спецыяльны падзяліцель, які будзе аддзяляць гэта самае вадарод ад кіслароду, каб яны не перамешваліся. Каб я мог заўсёды проста ўзяць і запампаваць сабе ў гэтыя генератары, у помпы гэтыя, забраць адпаведнае паветра. Яна потым, вадарод, уходзіць далей. Самае галоўнае гэта зразумець, што я прыкалдэсна прыдумаў. Я памятаю, што гэта дзесьці гэта не мая сістэма, гэта я ўзяў кагосьці. Аўтаматызацыя незначная, такая невялічкая. Цалкам, ну, в прынцыпе, зразумела. Я зараз буду пакраху будаваць і буду расказваць вам, калі... Хутчэй за ўсё я забудуся на штосьці тут, я ўпэўнены. Так, ну,
Вось оно просто заливаю ўнутр. Даволі проста. Галоўна толькі паўтарыць схему. Давайте я скриншотик сабе зараблю, каб мне да яго не патрэбна было вяртацца часта. Раз скриншотик. Зробім яшчэ электрычнасць, як падведзена. 2 скриншотик. Паветра не важна. Вода таксама не вельмі важна. Так, ну электрычнасць і гэта аўтаматызацыя. Няхай будзе. Бо я не ўпэўнены, у чым яна. Што я там аўтаматызаваў. Вы зараз глядзіце такі божук на маньяк, які панабудаваў. Так. Вяртаемся назад да нашай калоніі. Будзем прыкладна тое ж самае зробім. Такая падвойная нам павінна хапіць надоўга. Гэта даволі шмат. Мы будзем выкарыстоўваць гэтую же схему і паўтарым яе прыкладна вось тут. Хутчэй за ўсё прыйдзецца, яна не памесціцца. Зараз, каб я паралельна магу я неяк сабе адчыніць, каб мне быў дадатковы манітор, было бы так цудоўна. Так, дзе яны мае? Дакументы, не? Малюнкі. Яшчэ ж, сёння ж знаходзіцца... Як яна? Сёння ж канферэнцыя, хацеў сказаць, Microsoft, Sony і PlayStation. Хутчэй за ўсё, можа, нешта цікавае пакажуць. Чакаюць сёння, што пакажуць, магчыма, PS5 Pro, але дакладна, ну, там, чуткі толькі. Дакладнасці ніякай няма. Я зараз гляджу на скриншот, хуценька, каб зразумець яшчэ раз. Так, добра. Ну, нармальна, падыдзе. Нам спатрэбіцца, як мінімум, гэта 2, зробім просто пакой. Я не ўпэўнены дакладна на яго памеры і лічыць зараз не буду. Мы зараз часткова імправізацыйна яго пабудуем. Мне спатрэбіцца спецыяльны праход, дзе можна будзе прапусціць ваду. Вось так вось мне спатрэбіцца. Тое месца, дзе дупліканты змогуць прайсці. А чаму я не магу тут пабудаваць? Ладно, добра, прыбярем. О, гэта ўжо занадта шмат месца займае. Я зараз толькі схему малюю, я думаю, каб яно так усё змясцілася тут. І яшчэ, атрымліваецца, калі тут будзе ўзровень, мы пойдзем яшчэ далей. Блин, тут хутчэй за ўсё раслінкамі перашкаджае. Так, яна. Ужо прадставілі, $700 каштуе. Ах, халера. Ну і ладно. Цікава, што ўвогуле яна можа такога дасць, бо паміж 4 і Pro PlayStation была даволі вялікая розніца. Зараз даволі цяжка ўявіць сабе, што такога яны могуць прапанаваць у такім між... Просто ёсць звычайная традыцыя ў кансолей. Гэта між платформеным, паміж пакаленнямі выпускаць яшчэ дадатковую версію, якая, ну, па-першае, вы можете прадаць амаль тое ж самае, але гэта будзе крыху мацней і можа нешта адпаліраванае. Вось. І гэта, ну, для шмат каго гэта даволі карысная рэч. Вось. Я ў гэта не зусім трапляю, бо ўжо ёсць PlayStation 5, і мне Pro як бы не зусім падае, але гэта можа быць цікавая тэма для абмеркавання. Так. Мы зробім вось так. Я не думаю, што мы можам нешта гэткае... Так, гляджу зараз на схему. Ну, в прынцыпе, тут яна і скончваецца. Гэта толькі ўваход я зараз зрабіў. Гэта ўваход, спецыяльнае месца, дзе у нас будзе... Блин, у нас яна дакладна не змесціцца. Так, нам прыйдзецца нешта з гэтай бруднай вадою рабіць. Давайте тады пракапаем адразу праход. І будзем, хутчэй за ўсё, перапампуем яе адразу у... халера... Не, я не магу сабе такога дазволіць. У мяне ж гэта ўсё яшчэ з'яўляецца часткай нашай базы. Тут жа ўсё паветра гэта паднімецца. І бруд, і вось гэта ўсё. Не, трэба прыдумаць нешта. Ну ладно, давайте пакуль будаваць, пакуль ёсць магчымасць. Раз, два. Тая ж самая канструкцыя паўтараем. Прыбіраем тут. Што гэта будзе? Гэта будзе спецыяльны пакой, падзелены на 2 часткі, верхнюю і ніжнюю.
У верхняй частцы у нас апынецца ўвесь вадарод, у ніжняй апынецца ўвесь кісларод. Мы будзем па асабістам, па асобку кожную з гэтых газаў даставаць адсюль. Спецыяльна паставім для гэтага помпы. Для чаго нам патрэбны кісларод, я думаю, зразумела, але вадарод можна выкарыстоўваць як сродак для нашай электрычнасці. Часткова яна не акупіцца, то бок яно там будзе прыносіць амаль нічога, але ж гэта ўсё ж такі. Будзем гэтым карыстацца. Мне спатрэбіцца вось тут будзе 2 электралайзера, якія будуць электралайзеры. З чым яны займаюцца? Яны атрымліваюць у сябе ваду чыстую, гэта важна. Выкарыстоўвае чыстую ваду, і яе ён толькі можа падзяліць на вадарод і кісларод. З-за таго, што яны толькі чыстыя могуць быць, нам патрэбна будзе з нашай салёнай вадой нешта зрабіць дагэтуль. Мы не можам проста так хуценька зрабіць. Давайте, пакуль яны там будуюць, давайте пасачым. Піпс, як ты? Як твоя справа? Так, вельмі хуценька. Ён настрой падвысіўся. Добра, ён хутка будзе яйка. Усё добра, можете не клапаціцца. Я ж з туалетамі не скончыў яшчэ ў папярэдні раз. Ё-маю. А вы нічога не гаварылі. Туалеты. Так. Адразу. Медыцына. Вось ты. Вось ты. Добра. І туалеты. Адразу сюды правядзем трубы. Будуць заходзіць унізе і выходзіць зверху. Добра. Усё ў парадку? Справа на 5 хвілін. Так, бруднае паветра ўжо ўверх тут падымаецца. Давайте тут таксама пабудуем наш ачысціцель паветра. Пакуль мы чакаем унізе ўсё... навошта я тут буду? Не магу вось так хуценька зрабіць. Увогуле з брудным паветрам. Тут жа шкабзда, што адбываецца. Бруднае паветра літаральна можа ад вось гэтай вады і з'яўляцца, то бок нічога ніякага дадатковага. Мы гаварылі пра ПС. Так. Ну так, важная справа. Важная справа. Глеба. Есть прыгажунчык маленькі. Вось яны, на жаль, трошкі небяспечныя. Гэта па тыпу мясцовых крабаў. Яны усе жывёлкі тут карысныя, больш ці менш. Няма такіх, якія проста як небяспека і толькі адзінае, што яны робяць. Вось. Яны могуць быць карыснымі, але яны даволі тэрытарыяльныя, таму для іх асабістую ферму трэба рабіць. Я зараз не магу сабе дазволіць гэтага, таму прапусцім яго, не будзем дупліцыраваць яго. Будаўнік займаецца будаўніцтвам, што не дзіўна. Так, гэты гейзер усё яшчэ ў рэжыме непрацоўным, таму ён абсалютна бяспечны. Мы можам што заўгодна з ім рабіць. Это разбурым не патрэбна. Мы можам што ўгодна рабіць каля яго, пакуль ён небяспечны. Я збіраюся пабудаваць усю сістэму, толькі тады падключаць да гэтага гейзер, бо мне трэба будзе праверыць, калі гэтая сістэма ўвогуле працуе. Хутчэй за ўсё, я зраблю першую тэставую спробу не на гейзеры, каб не рызыкаваць, а я адпраўлю воду адсюль і адпраўлю яе ўніз. То бок, я запушчу сістэму з вырабам кіслароду спачатку, а потым ужо буду займацца гейзерам. Так, тэхналогія. Нам яшчэ патрэбіцца. Пакуль давайте вось вугальную электрастанцыю. Генератары карысная рэч, бо часова таксама яшчэ. Мы ў гэтай тэрыторыі хутчэй за ўсё запусцім нашу вугальную электрастанцыю мы тут запусцім. Яна будзе шмат СО2, шмат тэмпературы і з'ясі у нас увесь вугаль, якога не той каб шмат, 7 тонн усяго. Гэта усё маленькая колькасць. Як ты, Піпс? Скажы ка мне. Ёсць, я не казаў вам, ёсць яшчэ цудоўныя жывёлкі, але яны даволі нізка звычайна жывуць. Гэта слікстры. Было бы цудоўна да іх дабрацца. Давайте, можа, спрабуем пакуль пакапаць. Я жадаю вам паказаць яшчэ адных цудоўных жывёлак.
Гэта яшчэ па дарозе выкапаем трошкі аксіліта. І яшчэ уніз. Дзесьці там унізе, можа, у наступнай біёме уже можам і сліктараў сустрэць. Тэарэтычна. Яны ў вадародзе жывуць. Так, так. Не, пачакай, слікстары не ў вадародзе жывуць. Слікстары гэта такія... Давайте я покажу у базе, бо я пакуль знайду іх. Слікстары. Паглядзіце, якія прыгажунчыкі. А яны якраз такі жывуць у СО2. Яны ядуць СО2 і з яго робяць нафту. Ёсць розныя падвіды слікстараў. Напрыклад, вось такія прыгажунчыкі. Яны якраз такі пітаюцца кіслародам, што не вельмі добра для нас. Ёсць яшчэ лававыя слікстары, але яны ўжо вырабляюць чыстыя не нафту неапрацаваную, а яны адразу даюць нам паліва чыстае. Ну і ўсё, 3 толькі тыпа. Так, ты якіх ты меў на ўвазе, каб я памятаў. Гэта вось гэтыя дрэкі. Вось гэтыя хлопцы. Вось яны жывуць у вадародзе. Таксама прыгажунчыкі. З іх ёсць варыянты, вось светлыя варыянты, у іх пластикавыя чашулькі. Не пытайце, логіка ўся. У слікстараў даволі цудоўная анімацыя, іх трэба пабачыць яшчэ. Так, добра. Зробім тут. Яшчэ мы ўсё яшчэ не скончылі у гэтай частцы. Мне патрэбна паветра. Вось ты, электралазер. Наколькі памятаю, ён тут стаяў, так? Так, я ўсё правильно памятаю. Тады можна адразу гэтую... Тут тайл. Гэта можна, ў прынцыпе, адмяніць лесвіцы, бо і так справімся. А чаму нельга дабрацца? Таму што ён толькі не дабудаваў, толькі з-за гэтага. Бо ён не можа пралезці, можа, я не разлічыў нешта па вышыні? Не павінна быць. У мяне такая ж канструкцыя тут ёсць. Дзівосна. Добра, не хапае рэсурсаў пакуль. Камяня... А што ў іх? Не, яго хапае ў нас увогуле. Тут я бачу, што дакладна проста лесвіцы не хапіла. Усё ж таки 5 дуплікантаў гэта даволі мала. Усе працэсы трошкі, ну, такое, расцягваюцца ў часе. Нават калі паглядзець, то я бачу, што яшчэ адной трубы не хапаю. 2 нават. Заняты дупліканты, столькі справа, столькі справа. А чаму ты... О, а дзе ты яго падчапіў? О, бачыце? Бачыце? Што колькі ў нас гэтых самых мікробаў? Дрэнна. Яны распаўсюджваюцца ў атручаным паветры. Давайте выправім гэта і паставім тут трошкі ачысціцеляў. Не там. Я забыўся на гэта зусім. Вось так, і вось тут. Яны будуць стаяць спецыяльныя ачысціцелі гэтага паветра, якія пазбавіць нас ад яго, і мы зможам дыхаць тут бяспечна. Бо яно літаральна... Праблема не ў тым, што яно атручанае нейкае паветра. Праблема ў тым, што мікробы разводзяцца вельмі хуценька. Гэта не ежа, не смачная ежа. Гэта прыводзіць да захворванняў, яны не... Канкрэтна гэта зялёненькае не з'яўляецца смяротным, але гэта ж таксама захворванне перашкаджае дыхаць. Это як ковід, карацей. Не дае нармальна падыхаць, і яны сябе дрэнна адчуваюць, таму трэба з гэтым нешта рабіць. Тым больш, што прыходзіцца тут працаваць у гэтай мясцовасці.
Вось яны ходзяць, і нічога такога, гэта не зусім небяспечна, але можна падчапіць сабе. Плюс яны могуць хутчэй за ўсё пачаць чихаць, і гэта будзе перашкаджаць. Вось зараз ён спыніўся, а таго, што не мог падыхаць і скінуў бутэльку, якую нёс. Таму ўсе працэсы расцягваюцца ў часе яшчэ больш. Будзе перашкаджаць. Вось толькі зараз гэтую бутэльку ўзялі і будуць данасіць. Бо гэтая вада, там унізе, якая у нас ёсць, яна якраз такі пойдзе ў нас для гэтых раслінак. Яна тут выкарыстоўваецца. Так, унізе мы амаль дабудавалі. Цыкстраў я там не бачу. Новыя біомы пачынаюцца далей. А я здзіўлены, што яны ўсё яшчэ не займаюцца гэтым дабудоўваць гэтую частку. Няўжо ўсё ў прыярытэце больш, чым гэта? Альбо проста нехта захварэў і не жадае гэтым займацца ў гэты момант. Ось, очистители. Будую. Давай. Зараз захварэе, потом яго не дачакаемся нідзе. Ён ресурсы літаральна з-пад вады дастае, каб пабудаваць гэта. Так, спаку. Можа зрабіць сабе нейкую... Можа зрабіць невялічкую канструкцыю, якая будзе адбіраць маленькіх пакаў з гэтай тэрыторыі і закідваць спецыяльную ўміральную яму зрабіць для іх. Без моцнай аўтаматызацыі, як я планаваў. Але мне падаецца, іх трэба падкармліваць тады. Там дэтэктары яшчэ трэба вешаць. Не. Уміральную яму для пакаў зробім пазней. Ну, хоць рукі мыюць. Адно добра. Насамрэч, у нас ёсць жа яшчэ вось гэтае, што замяніць. Таксама можна пабудаваць станцыю, вось такую. І будзем... Ага, тут толькі адна праблема, што яна адна пад адной. Ах ты ж халера. Вось я гэта не разлічыў. Глядзіце, там у мяне не будзе месца для праходу труб нармальнага, бо тут брудная вада выходзіць. Можа, давайте мы правядзем брудную воду вось так. А гэтую частку знішчым. Брудная вода выцякае. І адпраўляецца да нашых паку. Яны не супраць. Так, я бачу, яны іх амаль дабудавалі. Не хапае трошки. Малайчына. Давай у один толькі бок, улева. Толькі на выхад. Не трэба перавыкарыстоўваць нашу воду. Файна. Бярэм. Ставім яшчэ сабе зверху одну такую. На пентамент адпраўляецца 9500. Дзякуй вялікі. Зараз гэтым мы адпраўляем яшчэ наверх вады. А труба няхай выходзіць уверх. Я думаю, што, каб не заблыталась гэтая сістэма, мне прыйдзецца зрабіць невялічкі масточак. Ой. Я сказаў масточак. Масточак. Глядзіце, якая справа. Гэта масток, які дазваляе робіць пераход паміж тайламі, то бок пасярэдзіне можна правесці яшчэ одну трубу. Але я зараз яе выкарыстаў зусім для гэтага. У гульні ёсць трошки дзіўная механіка з вадкасцямі і ўвогуле з газамі. Яна можа заблытацца, яна заўсёды цячэ ад выхада да ўвахода. То бок, напрыклад, вось гэта зелененькая, гэта выхад. Яна будзе ісці да бліжэйшага ўвахода.
Але калі будзе блытаніца, ну, напрыклад, тут у сістэму дзесьці дадасца, альбо занадта будзе ўсяго шмат, гэты пераход ён просто дазволіць не блытацца гульне. То бок такі невялічкі дадатак, каб гульня не блыталася, куды вада павінна цекчы ў гэты момант. Бо бывае, яны потом сутыкаюцца, ім потым увогуле нікуды не рухаецца, просто вада закрасае літаральна ў трубе у сярэдзіне. Так, тут яны яшчэ не дабудавалі, яшчэ далёка да гэтага. О, пачакайце, у нас жа новыя магчымасці. Тут галоўнае не занадта перавыкарыстоўваць іх веды. Палепшаны перанос, давайте вось гэта. Разносчык наш. Піратэхніка, што? Ну добра, як скажаце. Насамрэч, гэты хлопец муцу не вельмі ідэальна падыходзіць для таго, каб насіць рэчы. Але мы яго на гэта заставім гэта рабіць. На жаль, не самая яго улюбёная праца. Не буду перавыкарыстоўваць. Будаўніцтва, няхай вось гэта будзе. Якая справа? Персанажы, чым больш я ім ведаў і скілоў раздаць, тым больш яны, скажем так, незадаволеныя будуць. Гэта кампенсуецца іх высокім настроем і тым, што яны ядуць, як спяць, вось гэта ўсё. Але занадта, калі вы ім ужо не вельмі зручна мець дупліканта, які умее ўсё. Ён хутчэй за ўсё будзе вельмі дэпрэсіўны. Ось, таму галоўнае не перанавучыцца. Лепей пакінуць спецыялістаў. Так, яны неяк пабудавалі дзіўна, яны вось знешнюю частку пабудавалі, а ўнутраную не. Выгараюць, так, таму што занімаюцца літаральна ўсім у калоніі. Вось тут у нас ёсць, я магу зрабіць свой, дзе ён там быў, вось тут, электралайзер. Потым яшчэ адзін слой, тут сцяна будзе, наколькі памятаю, будзе падвойная сцяна, так, падвойная. І вось яшчэ адзін. Ох, не памесціцца ў мяне ў гэта ўсё. Таму тут будзе пераход у суседнюю сістэму. Тэлепорт рэсурсаў, які невядома куды яшчэ закіне рэсурсы. Будоўніка, так? Мець тэлепортар, які невядома куды будзе закідваць. Але ж я пабудую гэтую частку ўжо. Вось так прыкладна, вось так. Гэта, калі сістэма будзе дабудавана хаця бы збольшага, я распавяду вам, як плануецца, каб яна працавала. Я думаю, што нам прыйдзецца тут выкапаць усё ж такі. Жадаю я гэтага ці не. Зробім яшчэ адзін шлюз. Невялічкі. Бо нам трэба пазбавіцца ад гэтай вады ўсё ж такі. Яна будзе толькі перашкаджаць. Потым яшчэ прыйдзецца пабудаваць. Мы тут хутчэй за ўсё закінем сюды. Замест таго, каб ганяць нашых дуплікантаў, я хутчэй за ўсё помпу пастаўлю, якая проста выцягне гэта за адзін раз, і я больш не буду аб гэтым думаць. І тады, раз ужо такая справа, мы зробім тут пераход, тут шлюз яшчэ і ў гэты бок. В прынцыпе, тут можна вось так зрабіць. І тут два шлюзы. Мы адразу тут пераход кароткі зробім. Усе яшчэ не запусцілі гэтую сістэму, не хапіла. Давайте прыярытэт выставім, бо трэба ачышчаць гэтую частку. Дрот тут таксама прыярытэт высокі. Добра. Усё, яны павінны гэта дабудаваць раней. Бо бачыце, ўжо ачышчаецца пакрыху кісларод тут. Яны не будуць працаваць, калі нічога няма ачышчаць, таму без розніцы, што мы іх пабудуем шмат. Тым больш, што яны не выкарыстоўваюць шмат электрычнасці, яны даволі танныя. Гэта вельмі просты варыянт ачысціць увогуле у вас паветра. З мінусаў, што яны выкарыстоўваюць рэсурс, яны, наколькі памятаю, выкарыстоўваюць пясок, які здабыць таксама яго не бясконца даволі,
Але ён, наколькі памятаю, ён і не вельмі часта выкарыстоўваецца. Ён не такі, ну, канечны. Яго далёка не бясконцая колькасць. Але ўсё ж такі яго накаплю і магу... Чаму бы не? Чаму бы не ачысціць, правильно? На жаль, гэта будзе бясконцы працэс, то бок бясконца гэтая будзе вада дапаўняцца тут і пагаршаць сітуацыю. Можна ўвогуле насамрэч адмяніць. Няма чаго тут рабіць, мы будзем пакрыху забруджваць гэтую мясцовасць. Калі глядзець так увогуле, паглядзіце, усё у мікробах, усё, просто літаральна. А ў левы бок зараз, у які я буду капаць, таксама ў мікробах усё будзе. Паветра яму не хапае, так. Паветра мне не тое, каб шмат магу чаго зрабіць. Давайте паглядзім, што ў нас увогуле па стану. Атрымліваецца, вось тут скапілася CO2 нашая. Астатняя частка, яна ўверх уходзіць і апрацоўваецца вось тут. Праз тэрарыум гэты. Зверху добра ўсё па паветру, і ціск даволі нармальны, то бок яго не мала, яго дастаткова. Гэта можна прыемна дыхаць. Таму база у нас плюс-мінус абароненая. З дастатковай колькасцю паветра можна дыхаць, можна жыць, справляемся. Мне падаецца, я трошки наблытаў тут з лесвіцай. Давайте хутчэй яе шлюз будуйце, а то, блин, уже пропускае паветра. Цудоўненька. Як жа доўга іх займае. Так, тут у нас працягваем працу. Мне спатрэбіцца ось так. Ось так. Верхні, хутчэй за ўсё, пакуль рана. Я трошки пазней пабудуем, бо ён заблакуе нам зараз магчымасць для нашых дуплікантаў лазіць. Уверх-уніз. Трэба будзе прыбраць адсюль усё ў паветра, поўнасцю спампаваць усё, каб тут поўны вакуум быў. Гэта займе некаторы час ачысціць гэтую тэрыторыю. І... Ну так, у прынцыпе, гэта ўсё будзе. Я тут... я ведаеце, што я магу зрабіць па-іншаму. Я магу паставіць ўсё ж такі тут тайл гэты. Але зраблю проста лесвіцу. Нават вось без гэтай і без гэтай. Бо тут я яшчэ паставлю тэрмометры. Не тэрмометры, а датчыкі ціску. Так, ёсць. І тады ніжняя частка, у прынцыпе, яна без розніцы, якая па памерах будзе, гэта не вельмі важна. І я прытрымаю месца для... Ну, можа, верхняя малаватая нават. Ніжняя неважна, якая... Не, гэта ўсё ж такі месца, дзе будзе трымацца кісларод. Не-не-не, давайте ўсё ж такі скарыстаемся. Без розніцы. Ну, добра. З-за таго, што мне трэба... З-за таго, што яно можа перагрывацца вельмі дзіўнай тэмпературы быць, давайте гэта ўсё. Я тое, што тут панаставіў. Некаторы з іх прыйдзецца перабудаваць пад наш... Вось. З-за таго, што мы будзем тут сачыць за тэмпературай. Таму вось так. Вось гэты кавалкі поўнасцю перабудаваць. Таму што я не жадаю, каб тэмпература выходзіла. Трэба будзе яшчэ вакуумную праслойку зрабіць для тэмпературы. Вы яшчэ пабачыце, як гэта будзе ўсё адбывацца. На жаль, займае шмат часу, бо нашы дупліканты даволі павольныя. Яны толькі вучацца. Яны яшчэ будуць крутымі дуплікантамі. Я забыўся на тое, што ў мяне няма халадзільніка. Ведаеце што? Давайте яго зробім, калі у нас ёсць. Няма. Якая далёкая у нас тэхналогія гэтая на халадзільнік? Вось тут дзесьці павінна быць. Вось ён. Агракультура і ёсць рэфрыжэратар. А то што яны, блин, усё ежу сапсуюць. Зямля можа сапсавацца? Зямля не. Паніроўка на ёй можа. Не, конкретно, наколькі памятаю, конкретно вось гэтая ежа не сапсуецца. Але у нас пакрыху мы розныя раслінкі збіраем, і у нас накапліваецца іншыя ежы. Вось у нас, напрыклад, сапсавалася нейкі кавалак ежы.
Ужо. Лепей рефрижератор поставить. Втомляется Гарольд. Яму не хапае... Вось, з-за таго, што ён прыхварэў, яму складаненька круціць гэтае кола. Ух, як тут атручана ўсё па кіслароду. Давайте поставім яшчэ один ачысцитель. Можа на нізкім узроўні, альбо можа крышку вышэй. Што у нас тут які стан? Ну так, у асноўным у нас атручаны кісларод. Чмурэнна. Так, дзе у нас? Яшчэ і тут паткнем. Усё ачышчаем. Будаўніцтва нашай суперсістэмы ідзе поўным ходам. На жаль, яна яшчэ далёка да пуску свайго. Яна толькі самы пачатковы яе этап. Мы робім базовую канструкцыю, пры гэтым нам яшчэ перашкаджае вось тут невялічкі кавалак, нам прыйдзецца пазбавіцца ад гэтай вады. І вось, гаворачы аб гэтым, давайте поставім помпу. Правядзем да яе электрычнасць. Нават я зраблю тут сваю спецыяльнае кола поставім асабістае. Дзе-небудзь. Ну, давайте вось тут. Найшоў. Вось сюды поставім кола спецыяльнае. Яно будзе толькі для гэтай помпы. Толькі для яе, больш ні для чого. Так. І у адваротны бок трубу, якая пройдзе поўнасцю тут і будзе выліваць нашу брудную ваду сюды і назад. Будем пераліваць усё ў одно вялікае месца. Яйка ў піпсіка? Яйка ў піпсіка. Вы глядзіце, ёсць. Яно выглядае, быццам бы яно кабачок. Альбо як ён, голубцы. Накатаныя. Так. Цудоўненька. Піпсік задаволены. Ёсць яйка. Усё добра, усе танцуюць. Ежа нам. Цэлы пакет. Вось тое, што можа сапсавацца. Вось гэта нам трэба трымаць. Будыначкі. Дзе ежа? Вось яна, рэфрыжэратар. Ён, наколькі памятаю, жрэ даволі... У нас ужо шмат электрычнасці зжыраецца. Значна больш, чым мы можам хутчэй за ўсё вырабляць за гэтае кола. Таму гэтае кола без конца хтосьці павінен круціць. Капустка, так, і на капустку таксама падобна. Рефрижератора. Давайте ўсё, што можна есці, у гэты рефрижератор можна запихнуць. Я потом адзначу, каб у гэтые не патрэбна было. Мы тут трошки дрот не дабудавалі. Кто-нибудь, вы можете, калі ласка, тут, блин, літаральна два кавалачкі. Дрот невялічкі прыцягнуць. Просто подключыць. У брокколі, дык гэта, глядзі, які прыгажун вырасце потым. Яшчэ цікавы момант. Калі вы робіце ручнымі розных жывёлак, бачце, у іх з'яўляецца невялічкі значочак таго, што яны прыручаныя. У яго ў вушку. Ёсць. Так. Давайте-ка. Ёсць у нас зараз будзе вылівацца куды вада. А гэтая частка яшчэ пакуль будуецца. Я не думаю, што мае сэнс батарэйку ставіць, але я зараз задумаюся над тым, што можа і варта. Давайте поставім батарэйку, каб гэта вось круціць гэтыя педалі не было такім бессэнсоўным. А то хтосьці прыйдзе і будзе круціць літаральна для таго, каб працавала труба гэтая, помпа. Замерз? Там что, холодно? Что увогуле по температуре? Там бачно, что там холодно. Тут 23 градусы. Тут 30 градусаў. Гэта вельмі цёпла тут. Яшчэ адзін ледзяны біём, але ён неяк знаходзіцца блізка да цёплага біёма, і таму тут лёд пакрыху тае. Бачыце? Нават анімацыя ў яго ёсць.
Я думаю, што мы... Ну, я, на жаль, паскорыць яшчэ больш не магу, бо мы зараз будзем займацца толькі тым, што чакаць. Я... Толькі ў чаканні таго, як ўсё дабудуецца. Бо назначаць ім яшчэ дадатковыя крокі, калі яны яшчэ з гэтым не скончылі, гэта такое сабе. Жучкі такія абодва прыйшлі паглядзець, як у нас справы. Як у нас будаўніцтва ідзе. Так, сістэма труб. Мы будзем, пакуль базава, у нас ёсць простая ідэя, з таго, з чаго мы пачнем. Будзе толькі брацца вада, залівацца сюды, і яна будзе даставацца яшчэ назад газ. Усё, больш нічога не патрэбна для гэтай сістэмы. Калі мы ўсё правильно зрабілі. Вось, можна рабіць дадатковыя дзеянні. У мяне там на маёй сістэме было ўжо перагружана, бо я дадаваў яшчэ дадатковыя мэты. Трошкі перарабляў у сваёй штуке. А чаму такі высокі стрэс? Муцу, стрэсаваны. О, ён быў у месцы з высокім ціскам. Цікава, дзе. Дзесьці вельмі высокі ціск паветра ў яго, те самае. Вушныя перапонкі вельмі сціснула. Настрой сапсавала яму. А дзе ў нас высокі ціск-то? Вось тут даволі высокі ціск, я не магу зразумець чаму. 3 кілаграмы на квадрат. Ну, амаль ачысцілася паветра, вы паглядзіце. Прыгоженька. Але гэта толькі робіць незручнае паветра для гэтых мікробаў. Гэтыя мікробы, насамрэч, могуць існаваць і ў кіслародзе, проста іх колькасць будзе па краху зменшвацца. Вось, таму так важна было, я вось зараз тое, што зрабіў, гэта даволі рызыкоўна. Я аб'яднаў увогуле ўсё з базай, на базу вельмі лёгка трапіць. Зараз. Як там піпс? Інкубацыя, 24%, яшчэ будзе расці. Добра. Займі некаторы час. А ці можам... Так, рэфрыжэратар ёсць, там мы давайте тут усё забаронім. Зараз гэта ўсё будуць перасоўваць у рэфрыжэратар. Цудоўна. Ужо ўсё. В прынцыпе, можна прыбраць гэтую штуку. А, не, не прыбірайце. Няхай будзе запасной. Бо рэфрыжэратар у нас цудоўным чынам ужо напоўніўся амаль. Розныя раслінкі. Ну так, тут рознага зусім сабралося. Галадае. Хто? Чаму ты галадаеш? Я не разумею, як можна галадаць, калі ў нас толькі ежа. Ён самае галоўнае, самую дрэнную абраў. З усёй ежы, якая толькі ёсць. Дурны нейкі, я не разумею яго. Так, гэта у нас толькі ў адзін бок, калі ласка. І пакуль яны тут там займаюцца сваімі справамі, адзначым вось гэтыя... Давайте усе 3 разбярэмся за адзін заход. Можа, адзін вечар паядзяць без памытых рук. Без праблем. Дублікант з вілейкі. Ну, я не ведаю, я ў яго не пытаў. Клічуць Гаральд. Мне падаецца самае звычайнае імя для вілейкі. Так. Медыцына. Ёсць. Глядзіце. Зараз файна будзе. Ну, такая столовая. А вы думали? Зажывуць зараз. Прыбраць бы вось гэтае ўсё смецце толькі. Давайте смецце прыбярэм, бо гэта настрой падзніжае. Тут нешта няма месца, куды сабраць. Давайте... Там падаецца пясок просто, так? І гэта не выкарыстоўваецца. Вось, пясок сюды можна складваць. Бо вось, у іх літаральна не хапала месца, куды скласці. Так, з помпай вы не скончылі. З дынам-машынай вы таксама не скончылі. Гэта не дабудавалі. Дубліканты, вы чым займаецеся цэлы дзень? Тут працы не скончыць.
Я ж нават ад вас даследаванняў зараз не пытаю. Можете і без іх справіцца. Я так гляджу, што нам хутчэй мае з такім выкарыстаннем нам можа мае сэнс завесці яшчэ одно коло. Давайте завядзем. Электрычнасць, яшчэ одно кола. Вось сюды. Бо літаральна ён, Гаральд, мне падаецца, змагаецца з... Ну, вось, калі актыўна карыстаюцца чымсьці, то Гаральд, нягледзячы на тое, што ён круціць гэтае кола, ён не паспявае. Яно карыстуецца ім хутчэй, чым яно запаўняе гэтай батарэйкі. Ну, ў асноўным гэта павінны рэфрыжэратар, ён даволі шмат жрэ. 120. Да, халеры. Нам уже трэба, у нас праблема, крызіс электрычны пачынаецца. Пакуль са сродкаў электрычнасці у нас не той, каб шмат. У нас ім можна толькі вугаль паліць, які трэба будзе нейка асцюджаць, а мы можам гэта зрабіць толькі з выкарыстаннем гэтага гейзера. Для гейзера хацелася б падрыхтаваць адразу ўсю сістэму тут, і таму гэта ўсё трошки будзе затрымлівацца. Возьмем, можа, яшчэ нейкая тэхналогія на электрычнасць ёсць. Што у нас ёсць? Вось электрычнасць сістэмы і лепей батарэйкі аўтаматычныя, але гэта не абавязкова. Генератары на прыродным газе, але яго у нас не тое, каб шмат. Гэта ўсё дадатковыя на паліве генератары, гэта цудоўна. Таксама у нас яго няма столькі паліва. Электрычнасць. Вось гэта карысна. Мне спатрэбіцца гэтая турбіна, яна абавязкова будзе для маіх схем потым. Давайте да яе пойдзем адразу. Толькі для яе спатрэбна навука, вось гэтая. Новы тып тэхналогіі. Даследаванне матэрыялаў. Што для яе? Вось ты, я так разумею, тэрмінал гэта. Не магу паглядзець зараз. Не ведаў, гора пабудаваў халадзільнік. Затое ежа не гэта сама, не гарачая. Не спсаваная. Усё было добра ў мяне. Халадзільнік пабудуеш, і ўсё, дрэнна ўсё пачнецца. Заняпад чалавецтва пачаўся ў той момант, калі мы зрабілі халадзільнікі. Запомніце мае словы. Я гавораць у беларускіх вёсках, скрыньце гэты твіт. Так. У нас ёсць телек? Не. Тут, разумееш, тут есть такая справа. Бойка паміж тэлевізорам і халадзільнікам. Пытанне, хто пераможа. У прынцыпе, вось гэту частку нам не абавязкова дабудоўваць, я нават адзначу як непатрэбную. Зря этот телевизор типа раз. Тут усё складана. То не может быть так просто. Так, у гэтую частку мы можем разнесці. Нам спатрэбіцца яшчэ один слой. Я вось тут не дабудаваў. Вось так. Лесвіцу мы пабудуем вось з гэтай часткі. Вось так. Будзе дзе спусціцца. Але ж... Не, ведаеце што? В прынцыпе... Я, можа, велізарным яго зрабіў занадта. Я думаю, што я перастараўся трошки. Давайте вось гэтую прабярэм, зробім менш. Гэта можна разбурыць увогуле. Няма чаго. Толькі пераводзіць ресурсы. Мы пабудуем на один узровень трошки вышэй, вось так. Пластик пераможа. Ну, паглядзім. Хто мацней? Пластик, халадзільнік, прас, тэлевізор, альбо зайцатрус. Мне падаецца, у гэтай нейроннай бойцы, магчыма, пераможа ніхто. Хаця каточкі... Не, так каточкі ўвогуле ў гэтай... Яны разумныя, яны ў гэтым нават не ўдзельнічаюць. Таму што лічыць, што ўсё гэта глупства і ўсё, і не патрэбна.
Навошта рабіць штосьці, калі можна нічога не рабіць? Мне падаецца, уся філасофія каточка ў гэтым. Што мы робім? І як увогуле, давайте зараз эта сістэма трошки ўжо становіцца зразумелай, я буду расказваць па дарозе. У нас ёсць уваход, і гэта будзе літаральны ўваход. Вось гэтая частка дзіўная, насамрэч гэта праход, спецыяльна зроблены, каб дупліканты маглі ўвайсці ў працоўныя пакоі. Працоўныя пакоі не вельмі бяспечныя, бо ў іх будзе знаходзіцца газ пад высокім ціскам. Больш за тое, я трошки зламаю фізіку гульні гэтай штукай. Такім чынам, што ў нас будзе бясконцы запас, ну, гэта можна складваць сюды бясконцую колькасць гэтых газаў. Але я разлічваю толькі на двух. Гэта не універсальная рэч, я разлічваю толькі на два. Кісларод і вадарод. Гэта будзе ўваходамі, вось гэтая дзіўная канструкцыя ў форме ангельскай літары V, і гэта будзе спецыяльным уваходам. Гэта будзе ўжо якраз такі круты шлюз. Я гаварыў дагэтуль пра шлюзы, так? Гэта будзе круты шлюз, які не запаволівае дупліканта. Яго асабістасць зноў жа у механіке, у фізікі гульні. Зараз гэта можна снасіць. І надо вось так проста пабудаваць. Прыкладаць у фізікі гульні я возьму і пакладу туды трошкі вадкасці. Мы бярэм, ставім ачышчэнне вады туды і ўнізе таксама. Справа ў тым, што ў гульне адначасова ў адной клетцы можа знаходзіцца толькі адзін матэрыял. Матэрыял гэты можа быць любым, але ў нашым выпадку я буду выкарыстоўваць вадкасць. Гэта значыць, што калі ў нейкай клетцы знаходзіцца, напрыклад, вада, то у іншай клетцы не можа знаходзіцца, у гэтай жа клетцы не можа знаходзіцца паветра, напрыклад, альбо іншы газ, альбо нават іншая вадкасць. Таму мы гэтым два разы скарыстаемся ў гэтай сістэме. Мы возьмем... мне ж салёная вада спатрэбіцца. Альбо не абавязкова, альбо брудная вада. Брудная вада, по-моему, больш праблемаў мае з тым, што я збіраюся зрабіць. Паглядзім. Зараз буду прыдумваць. Мне вот гэтая штука будзе перашкаджаць. Мне трэба будзе паставіць яшчэ іх і сюды. Так. Ты вось сюды. Яшчэ. І калі знесуць яшчэ сюды паставім. Вось, мой план, я наліваю вось у гэтае месца. Гэта месца, дзе могуць прайсці дупліканты. Ім патрэбна не толькі шмат месца, каб залезть. Я наліваю сюды вады, і яно блакуе поўнасцю праход вось гэты. 1, 2, 3, 4 клеткі. Мне не абавязкова поўнасцю запаўняць іх цалкам, але ніжняя, хутчэй за ўсё, будзе запоўнена... на ніжнюю можна наліць трошкі, напрыклад, бруднай вады. Зараз я паспрабую, ці спрацуе такая сістэма. Я возьму сюды і скажу аутоботл, калі ласка, і брудную ваду. Дачакаемся, калі яны наліюць літаральна туды кропельку. Нам не патрэбна у адной клетцы, наколькі памятаю, можа змясціцца да нешта, зараз лепей нават паглядзець. Змяшчаецца прыкладна 1 кілаграм, 1 літр вады. Вось, мы нальем сюды не ўвесь літр, мы нальем, можа, грамаў 100-200, але з-за таго, што ніяводная вадкасць не можа больш займаць гэтую клетку, мы нальем паверх яшчэ слой з іншай вадкасці на 3 клеткі. Такім чынам у нас атрымаецца поўнасцю зачынены праход, праз які не можа прахадзіць аніякі газ. Аніякі газ не зможа пакінуць гэты пакой, нават калі дупліканты будуць хадзіць туды-сюды. Абсалютна бяспечна. Ось, гэта першае месца, дзе мы скарыстаемся гэтым невялічкім, скажем так, гэта ўжо далёка не баг, гэта так павінна працаваць гульня, а гэта так працуе яе движок, і яно так запланавана. Аб этом шмат гульцоў гэту гульню ведаюць і карыстаюцца, нават на гэтым пабудавана шмат якіх сістэм, якія, калі шчыра, калі вы паспрабуеце ў самыя глыбокія далі гэтай гульні забрацца, вам без такіх сістэм будзе вельмі складана, амаль немагчыма. То бок гульня трошки разлічвае, што вы будзеце такімі невялічкімі хакамі карыстацца. Вось, яны як бы зроблены, каб вы іх знайшлі. Нас тут не хапае літаральна, што, чаму? Давай, калі ласка, вось, яшчэ апошні кавалачак дрота. Апошні кавалачак дрота, ён сказаў. Вось гэта ўсё на максімальны прыоритет.
Бо яны зараз ужо тут знізу дабудуюць, а зверху нічога не кранаюць. Нам то ваду спатрэбіцца спампаваць у любом выпадку. Так, тут СО2 набралося. Калі мы зробім гэты шлюз, праз які не будзе праходзіць газ, мы зробім яшчэ тут, падрыхтуем яшчэ сістэму электралайзера і зальем яе таксама вадой. Таксама такім жа хітрым спосабам. Потым мы спампуем увесь газ, які будзе ў гэтым пакою, да таго моманту, пакуль там не атрымаецца поўны вакуум. Вітаю, Цмок. Гэта не баг, гэта мы так разлічвалі, што вы знойдзеце. Ну так, спачатку гэта было баг, але распрацоўшчыкі калі даведаліся пра яго, яны на ранніх этапах гульні заўважылі, што гульцы некаторыя пачынаюць гэтым карыстацца. І яны ў выніку афіцыйна, карацей, сказалі, што так і нармальна. Працягвайце. І на гэтым пабудавана, яны нават наадварот, быў момант, калі некаторыя сістэмы ламаліся проста з-за выпадковасці. Ну, яны не вельмі стабільна працавалі, таму што там час часу абіралася выпадкова, куды будзе перадавацца газ. Это калі так не паглыбляцца дакладна ў момант, бо я дакладна насамрэч не памятаю, пра што гаворка там. Вось. І распрацоўшчыкі наадварот пафіксілі, гэта было не запланавана, то што яна раптоўна абірае розныя месцы, дзе прадукаваць газ. Яны выбралі, каб яно заўсёды за адной клетцы з'яўлялася, каб гульцам было прасцей будаваць свае сістэмы. Такія. Ніцак, вітаю. А чаму гаворка стрымера таксама паскорана? Яно так працуе. Я не магу гаварыць. Я размаўляю з хуткасцю гульні. Добра, пашла наша брудная вада. Мы яе тупо пераліваем у наш гэты вялікі дапаку, каб ім было што папіць. Никак, выбач. Никак не мог об этом ведать. Ці магу я іх запаволіць? Магу. І бачыце, моя гаворка стала больш павольнай. Это так працуе. Насамрэч, я просто запускаю на большай хуткасці, на 3, бо шмат якіх рэчаў займае больш часу, таму я звычайна на 3 гуляю. Піпсік? Дзе ён? Піпсік цудоўна себе адчувае. Насамрэч, яйка 45%. Так что уже на полдороги. У нас были 2 пипсика. На Гренни Смит отправляется 50. Дай-ка. Почекай, это ты назву даешь. Назва. Кого называем? Пипсика можно называть? Пипсик. Не, пипсов на жаль нельга. Кто у нас вольный еще? Голден, Блэк Принц, Каталина. Во, Гарольд. Мне падаецца, яму ідэальна падыдзе. Гарольд, Гренни Смит. Не, Каталине бы можа падайдзе. Каталина? Ты будешь у нас Гренни. Ёсць. У нас будзе... О, вы паглядзіце, у нас будуць жучкі лётаючыя. Вы паглядзіце. Лётаць асвяшчае ўсё. Цудоўненька. Мы вяртаемся на нашай сістэмы. Працягваем з ёй. Пачкі пайшлі глядзець, як у нас будаўніцтва ідзе. У нас не скончана... Так, мы скончыць яе у нас і не атрымаецца, пакуль мы не зробім вось тут. Гэтага самага. Давайте разбурыць тут. Пракапаць увесь гэты шлях. Карыстаемся гэтым. О, табе вада патрэбна, так? Яны павінны быць у вадзе. Блин, я парушу іх сістэму. Што яны робяць? Расліначка, што ты? З цябе ідуць капуста. І каменьчык. Ага. Цікава. Потым з яе можна розную врапы рабіць. Тарты, бургер. Ну, неблага, але, як інгрэдыент, вельмі неблага, лепей бы... Давайте, можа, іх... Галоўна, каб у нас было, адкуль іх потым забраць. Можна паназіраць, як працуе гейзер. Гэты гейзер, на жаль, гарачы. Як гарачы, з яго будзе вада, тэмпература 95 градусаў. Гэта таксама салёны гейзер, ён зараз адпачывае, яны не заўсёды актыўныя.
Гэты гейзер будзе, ну, час часу выбухаць і праліваць ваду. Ён зараз збіраецца вось там унізе. Раней ці пазней усё, што там ёсць, оно запоўніцца да самага верху, і гэты гейзер закрые таксама вадою. Ён перастане дзейнічаць. А чаму ты сюды ўніз ідзеш? Ты ўсё дабудаваў такі малайчыны? Не. Чаму сюды ідзеш? О. Паглядзіце на гэтых. А з дрэка можна збіраць іх футра і не памятаю, што з ім рабіць, калі шчыра. Можа, адзенне рабіць? Братку нейкую. Так, помпа будзе доўга яшчэ працаваць, нам спатрэбіцца пэўны час, каб перапампаваць усё злева направа. Але гэта значна эфектыўней, чым карыстацца бутэлечкамі. З бутэлькамі яшчэ невядома, калі мы скончым. Ну так, это яшчэ надоўга. Заўважна. Гаральду, на жаль, няма месца падыхаць. Ён выбегае ў шлюз, каб падыхаць тут паветрам. З калоніяй, я так назіраю, у нас, в прынцыпе, ў парадку. Былі... белы налив. Добра. Дайце-ка. Дзе ў нас? У нас яшчэ не названы ёсць. Гаральд. Гаральд табе. Апошні у нас застаўся не названы. Белы налив. Белый налив. Ось. Усё, апошні названы. Цудоўненька. Глядзіце, калі пасачыць, тут у нас ужо чыстае паветра. Нягледзячы на тое, што ўнізе брудная вада. Па крыху колькасць нашых мікробаў тут змяншаецца. Яна вельмі павольны працэс. Але чым менш іх тут становіцца, тым меншая верагоднасць захворвання, калі гэты самы дуплікант тут ходзіць. Цяпер, калі будзеш збіраць іх кроў на эксперыменты, можна будзе на паперах гаворыць, што гэта быў яблычны сок. Якая кроў? Якая кроў? Нічога не ведаю. Это ўвесь час былі толькі яблыкі. У мяне тут гаворачыя, задаволеныя з жыццём яблыкі. Добранька. Батарэйка здаравенная, яны запаўняюць яе даволі доўга. Але ж гэта не настолькі дрэнна, як сітуацыя тут. З электрычнасцю трэба нешта рабіць. Ну я дадаў другі, стала плюс-мінус яшчэ. Бо зараз два могуць дупліканта бегаць адначасова і запаўняць батарэйку. Гэта хоць і неяк. Бо сітуацыя была ўжо даволі катастрафічная. Гэта ўсё яшчэ два дупліканта, якія не займаюцца нічым, акрамя таго, як круціць кола. Што само па сабе, ну, для памера маёй калоніі гэта не крытычна, але сам факт. Можна вось гэта ўсё прабіраць таксама. Ну што, вы бутэльку тут не збіраецеся? Давайте паставім ему прыярытэт. Яны ўсё яшчэ не прынеслі ні воднай бутэлькі. Не знойдзецца кагосьці, хто можа гэтым заняцца, калі ласка. Во, я бачу, ідзе. Наш ратавальнік. Ёсць, выдаў. Добра. Пачакайце-ка. 150 кілаграм. А тут 1000 кілаграм. Так, тонна у адной клетцы. Я трошки памылку зрабіў. Чамусь я лічыў, што будзе толькі... Ну, добра. Тут 150 кілаграм унізе. Брудная вода, вось яе праблема. Яна вырабляе яшчэ і наверх атручаны кісларод. Блин, можа не варта тады?
Давайте мы тады прыбярэм. Я магу гэта прыбраць назад? Занадта шмат вадкасці. Да ё-моё. Ну ладно, давайте, калі яна будзе ўнізе, яна не павінна вырабляць яго тады. Есть сэнс у тым, што яны едзяць глебу. А яшчэ дыхаюць паветрам. Усё тое, што яблыкі робяць. Так, я тут забыўся выставіць на ладу. Няхай яны мыюць рукі толькі калі ідуць у сталовую паесці. Мне не абавязкова гэта мець заўсёды. Піпс, як твоё яйка? Усё яшчэ 53%. Нешта павольненька. 5% у дзень, калі яго не будуць груміць. То бок, калі яго пагрумілі, гэта паскорыцца па хуткасці, не? Альбо... просто 5 у цыкл. То бок, нармальна так дзён яму патрэбна, каб яйка высидзець. Сюды можна таксама назначыць, калі ласка. А чаму не пралілася туды? Вось. Тое, што патрэбна. Оп. І гэта адключаем. Включаем увесь будынак. Тут мы назначаем увогуле і прыбярэм яшчэ фільтр на ўсялякі выпадак. Зараз у нас атрымаўся... як он з головы вылетела? У нас атрымалася зрабіць сістэму, наш шлюз, праз які праходзіць толькі можа праходзіць дуплікант. З улікам, што не сядзіць на ім, ну так, можа за гэтага і запаволіваецца наша яйка. 55%. Так, гэта займае час. Наш наркалептык просто прыбегла сюды падаглядаць за піпсам і адразу упала паспаць. Так, лекаў у нас ніякіх няма, таму ад захворванняў мы літаральна просто перажываем. Просто дастаткова доўга пачакаць, і вось яно мінус захворвання. В бруднай вадзе яшчэ пералівацца і пералівацца. Але працэс ідзе. І днём і ноччу. Атручаную ваду сюды, калі ласка. Як я бачу, калі яна ўнізе, то праблема ніякай няма. Таму гэтым мы скарыстаемся. Мяне бянтэжыла, што можа быць атручаная вада будзе дадаваць газаў, а мне я збіраюся зараз пазбавіцца поўнасцю ад газа ў левай частцы гэтай канструкцыі. Ось, проліваю. І наверх звычайную ваду. Вот гэтую кавалачку мы прыбярэм, каб зноў жа не дадавала нам атручанага паветра. Можна, калі ласка, прыоритет працы? Вось, нормально. Добра, дзякуй. І зараз ваду разліваем. Атрымаецца шлюз. Я яшчэ зраблю шлюз з-за таго, што тут можа быць тэмпература і даволі высокая, тэарэтычна. Я яшчэ не ведаю, якая яна будзе. Мы зробім яшчэ дадатковую рэч. Спецыяльны стваральнік нашага... як ён? Спецыяльны стваральнік вакуума. Сістэма з двух дзвярэй. Зараз побачце, у чым дзівосная справа будзе. Это будуць дзверы. У прынцыпе, яны не абавязковыя. Справа ў тым, што вакуум не прапускае ніякай тэмпературы. То бок, калі нам не пашанцуе і тэмпература ўнутры будзе занадта высокая, напрыклад, ну, такое можа быць, нягледзячы на тое, што мы будзем перарабляць і будзем перарабляць з вельмі халоднай вады, хутчэй за ўсё, лепей на ўсялякі выпадак паклапаціцца аб гэтым. Вакуум не прапускае аніякай тэмпературы. У нас ёсць сцены, якія блакуюць таксама тэмпературу, то бок мы гэта ўсё заключым поўнасцю такой кейс, у які ўваходзіць будзе толькі ў небяспечным нейкі вельмі важным выпадку, калі нам патрэбна неяк даглядзець штосьці ўнутры. І то некаторы час там можна знаходзіцца. Дупліканты даволі моцныя, яны не памруць імгненна ад высокай тэмпературы, калі гэта не лава нейкая. Вось, яны могуць у высокай тэмпературы знаходзіцца некаторы час. Так. Я вось думаю, што мне патрэбна з гэтага боку пабудаваць лесвіцу. Вось так. Дык вось. Зараз мы пабудуем две дзвяры. Адна з дзвярэй будзе спецыяльна, неважна, наколькі яна перагрэтая будзе. Справа ў тым, што іншую дзверь мы спецыяльна выкарыстоўваем для таго, каб яе адкрыць і закрыць.
Калі мы закрываем усе блокі паветра ў гэтым месцы, калі яны не могуць перасунуцца нікуды, а ім няма куды перасоўвацца, яны будуць знішчаны. Такім чынам мы стварым у гэтым месцы зараз гэта ўсё будзе мець сэнс, калі для вас гэта зараз не мае. Мы возьмем і просто знішчым гэта самае. Лёгка вось бачыце, дзверы зараз адчыняюцца. У гэты момант, калі паблізу нічога не будзе, там апынецца вакуум у другой дзвяры, вось у гэтай, напрыклад, альбо вось у гэтай. То бок мы трымаем левую дзвер зачыненай, правую адчыненай. І такім чынам у нас ёсць заўсёды спосаб, як стварыць раптоўны вакуум у гэтым месцы. І у нас атрымаецца, што гэтая ўся ўнутраная справа аніяк не звязана з нашымі астатнім сусветам увогуле. Даволі шмат падрыхтоўкі на гэтую сістэму ўходзіць. Але гэта будзе наша асноўнае месца. Для чаго мы гэта робім, нагадываю? Мы робім месца, якое можа здабываць нам кісларод для нашых дуплікантаў. Гэтая гульня патрабуе шмат рэсурсаў. Ну, як шмат рэсурсаў? Яна патрабуе ад вас заўсёды сачыць за тым, каб у дуплікантаў усяго хапала. І адзін з рэсурсаў, які можа скончыцца раптоўна, гэта кісларод. Мы зараз маем запас водраслей і жывем на водраслях, літаральна. Вось зараз яна прадукуе нам трошачкі кіслароду адсюль. І мы апрацоўваем СО2, дзякуючы гэтаму тэрарыуму. Гэта хапае на невялічкую калонію ў 5 дуплікантаў. Але ж не бясконцая, далёка не бясконца у нас будзе хапаць гэтых водорасляў. Яны раней ці пазней скончацца. І што мы будзем рабіць тады? Вось для гэтага мы зараз рыхтуем гэтую сістэму. Нам пашанцавала, у нас блізка знаходзіцца гейзер, які будзе даставаць нам, бясконца будзе даваць нам салёнай вады. Будзем жыць на ім. Мы будзем карыстацца ім для таго, каб і ахалоджваць базу, і для таго, каб здабыць з яго ваду. І з гэтай вады ўжо мы будзем даставаць сабе і браць яе, проста карыстацца ёю, і будзем таксама карыстацца кіслародам. Пытанне толькі маё, гэта хутчэй, як бы нам падзяліць, бо у нас ёсць две мэты для гэтага гейзера, і, магчыма, нам бы варта было бы сканцэнтравацца толькі на адным, напрыклад, толькі для выкарыстоўваць гэты гейзер толькі... ну так, у нас же два гейзера. Ёсць яшчэ вось гэты. Давайте так, мы будзем карыстацца гэтым гейзерам для кіслароду, а з вадою, якая у нас насамрэч скончваецца пакрыху, я здзіўлены, калі яна чаму яна скончваецца? У нас пакрыху яе колькасць павінна павялічвацца толькі, чаму яе менш становіцца? Я зразумеў, адкуль яе менш становіцца. Я менш становіцца, таму што у нас мы ж мыем рукі і ўсё гэта, і вось яна пакрыху зліваецца. Я думаў, толькі на ежу сыходзіць, я забыўся. Нам прыйдзецца ачышчаць вось гэтую ўсю брудную ваду тады, бо яе становіцца ўсё больш. І гэта значыць, што нам спатрэбіцца больш яшчэ электрычнасці. Алера. Будзем думаць над гэтым пазней. Я не ведаю, адкуль гэтую ўсю электрычнасць узяць зараз. Вось яны пераліваюць ваду з гэтага рэзервуара невялічкага, пералюць у наш ужо вадасховішча нашае. Будзем лічыць, што гэта мінскае вадасховішча, у ім становіцца ўсё больш вады, але ж гэтая вада ідзе, куды яна толькі не ідзе. Ну і ёсць невялічкія сумневы ў яе якасці. А не, вы глядзіце, нават няма розных бактэрый у ёй. Пашанцавала. Не хапала, каб яна тут распаўсюдзілася. Так, будаўніцтва тут амаль скончана. Мне прыходзіцца рэальна затрымлівацца толькі з-за таго, што ў нас няма... Так, вось так можна яшчэ зрабіць. І ўсё, на гэтым прыйдзецца спыніцца. Чакаем, пакуль спампуюць усю ваду. Можа, гэта вілейская? Магчыма. Магчыма. Ну, я скажу, што шансаў, што гэта вілейскае вадасховішча, больш, чым што гэта мінскае мора. Яшчэ еш нам надрукавалі. Дзякуем вялікі. Зараз трэба спыніцца з вуголі ствараць ежу, бо у нас поўнасцю халадзільнік забіты. Ёсць.
О, я нешта забыўся тут і пакінуў далей налівацца. Давайте адчынім. У нас няма ім патрэбна электрычнасць, каб аўтаматычна гэта рабіць. Нам спатрэбіцца электрычнасць. На наше шчасце, што гэта не аўтаматычна патрэбна рабіць. Я пакуль вось так зраблю. І, у прынцыпе, выведзем таксама электрычнасць вось сюды. Гэта вельмі шмат электрычнасці. Гэтыя дроты таксама маюць якасць, і дроты могуць не вытрымліваць напругі, якую мы будзем падаваць на яе. Давайте зробім пакуль... Гэта будзе ўсё часовая сістэма, бо пытанне з электрычнасцю становіцца ўсё больш і больш востра. Зноў жа будзе кола, на якое мы паставім яшчэ дрот працягнем. Гэта толькі часовае рашэнне, бо хоць неяк рабіць электрычнасць нам ужо будзе добра. Так, паветра мы выпусцілі. Зараз, калі мы запусцім, можна аўто паставіць. Заўсёды гэтую можна трымаць адчыненай, не да адчыненай таксама нельга. Давайте аўто пакуль паставім на ўсё. Няхай рэжым будзе. Я не памятаю, што я рабіў. Мне падаецца, калі перадаваць на іх электрычнасць на гэтыя дзверы, то іх можна адчыняць проста клікам нашым, не абавязкова дублікант засылаць. Таму яны ў мяне аўтаматычныя. Бо ёсць яшчэ мануальныя ж, вось такія, напрыклад. Іх можна было бы і з дуплікантам разабрацца. Вось. Пайшла электрычнасць, зараз праверым. Адчыніць. Аўтаматычна адбываецца. Цудоўна. То бок зараз мы можам катравіць з-за таго, што на гэтых дзвярах з'явілася электрычнасць, то мы можам іх проста самі самастойна адчыняць-зачыняць без неабходнасці удзела дупліканта. Што зробіць гэта ўсё больш бяспечным? У прынцыпе, у нашай сістэме застанецца толькі правесці трубы. І мы гатовы. Труба ідзе, вось, давайте будзе спецыяльныя. Трубы бываюць розныя. У мяне ж нават няма такога тыпа трубы. Давайте-ка даследуем такую трубу, якая будзе ўтрымліваць тэмпературу. Так. Дзе ты была? Вода. І мяне цікавіць. А дзе? А дзе гэтыя трубы? Уверся? Усё яшчэ не тое. Сур'ёзна, я яе не бачу. Добра, не фільтры тады. Аўтамацыя. Сур'ёзна. Яна ж павінна быць. Яна ж не можа быць дзесьці вельмі складанай тэхналогіяй. Это усяго-то утеплёныя трубы. Нічога звыш. Добра. Давайте insulated. Вось. А чаму ты мне не адзначылась тады? Вось, ёсць. У нас не хапае яшчэ перад гэтым тэхналогіі, яны нам таксама спатрэбяцца, так што карысна. Зараз будзем даследаваць. Збольшага сістэма гатова. Нам спатрэбіцца помпы зараз, якім мы будзем карыстацца і выцягваць усё, увесь газ. Мы скарыстаемся ім яшчэ раней нават, то бок зараз. Чаму гэта нельга прыбіраць? Ну добра. Помпы. Так, дзе яны былі? Газ. А дзе яна? І гэтай тэхналогіі няма. Ну, халера. Ну ладно, пачакаем тады. Нам спатрэбіцца яшчэ тэхналогія. Адразу пагляджу, дзе яна. Так. Газы. Вось яны ёсць. А дзе наш? Помпа ж ёсць. А чаму я яе не бачу? Яна ж даследавана ўжо. Вентыляцыя. Гэта іншая. Зразумеў. Ну, 10-2, я думаю.
Вось так і вось так, бо мне спатрэбіцца выводзіць кудысьці гэты газ. Паветра нам спатрэбіцца больш. Яго мы больш актыўна будзем пампаваць. Ну, 10 прыкладна так. Гэта атрымалася амаль адзін у адзін мая сістэма з папярэдняй калоніі. Гэтыя помпы таксама на іх правядзем. Я не ўпэўнены, што мы... Спачатку помпы мы пабудуем абедзве. Ну, усе помпы адразу. Але ўключаць я іх буду па адной. Ну, мне шмат спачатку не спатрэбіцца, я думаю. Спадзяюся. Бо электрычнасці столькі ў мяне не будзе. Я толькі больш згублю. Мне цікава, якую я выкарыстоўваў. Зараз я спецыяльна зазірнуў схему сваю, якую электрычнасць я падводзіў. Ага. Такім чынам. Добра. Я выкарыстоўваў больш якасныя дроты. І можа варта, насамрэч, адразу зрабіць якасныя дроты, бо гэтая сістэма перагрэецца вельмі хуценька. Перагрэецца я маю на ўвазе, што гэтыя дроты вытрымліваюць, я зараз не памятаю дакладна, да 1000 Вт. Зараз, у бягучы момант, нават калі не падключыў усе помпы, ніводнай з іх насамрэч, ужо 720 з 1000. То бок вельмі хуценька, вельмі імгненна, я скажу нават. У нас гэтая сістэма ўся проста ўзлеціць на паветра, таму што усе дроты згараць нахрен. І лепей дротаў у нас няма. Так што давайте пачакаем, і я адразу зраблю добрую электрычную сістэму тут. А я нагадваю, што на Ютубе выйшла другая частка The Long Dark Бязглуздзец. Я нешта апошнім часам яна не выпадае нам у паведамленні, таму што паведамленні ў мяне рандомныя, якія трапяць, таму я зараз вам закіну. Калі вы яшчэ не глядзелі, раю вам паглядзець. Калі вам не падабаецца такое, не глядзіце. Гэта не абавязкова. Вось. Таму, але калі цікава, калі ласка, бязглуздзіца, гэта нарэзка са стрымоў. Дзесьці смешна, дзесьці не вельмі, штосьці такое бязглуздзіца. Нешта што адбываецца на стрымах, і часцей за ўсё не мае ніякага сэнсу. Так. А у нас далей тэхналогія. Трубы гэтыя амаль гатовыя. Так. Пераключымся потым на дроты высокай якасці. Ці сам я іх рабіў? Не зусім. Іх рабіла моя жонка. Мы, як бы... Я рэдактурай, хутчэй, такой каментамі сваімі дапамагаў штосьці. Вітаю, Нернурэм. Вітаю. Ёсць. Вот вы глядите, у нас соленая вода уже уся протекла ўніз. Лера. Тады. Соленой водой халера з ім, пакінем як ёсць. Чакаем дротаў зараз і электрычнасць правядзем сабе. Цудоўна. Электрычнасць. Вось яна. Вось палепшаныя дроты. Больш напружання, плюс яшчэ вадародны генератор. Выглядите, давайте адразу самыя моцныя кабелі. Мне пытаецца, лепей за гэтыя дроты нічога далей не будзе. Вось на іх і спынімся. Ты што, наадварот трэба гаварыць, што калі ты не паглядзіш на новую нарэзку і не перашлеш спасылку на відэа 7 сябрам, то аблысееш. Ну, дык гэта ж ваше рашэнне, типа, по тыпу, вы жадаеце аблысець ці не? Так што у нас ўсё, калі чалавек лічыць, што яму патрэбна аблысець, то не глядзіце нарэзку. Выкарыстоўваў натуральны інтэлект. Так, усё сваё родное натуральнае. Дзякуй, жонцы. Калі шчыра, у мяне бы не знайшлося ні энергіі, ні ведаў, ні магчымасці зрабіць гэтыя нарэзкі, таму поўнасцю нарэзкі дзякуй вялікі маёй жонцы. Яна цягне ўвесь гэты YouTube канал на сабе. Я то так, толькі рот раскрываю. Бо гэта, ну, насамрэч, гэта даволі шмат працы.
Я дачакаюся зараз дрота. Давайте за піпсом паназіраем. Пакуль мы чакаем, усё роўна рабіць нечага. Піпс у нас цудоўна расце. Новенькі. У нас ёсць шчаслівы тата-мама. Тата-маці, я не ведаю дакладна. Косці піпсов. А яйка ўжо на 79%. Я подумал пасля прагляда, што можна і шорцы дадаваць. Хоць сам і на іх хоць сам не іх аматар, але думаю, і далей паведамленне скончваецца. Шорцы неблагая ідэя. Бацька 1 і бацька 2 ў адным футры. Так. Усё, пакуль мы не назіралі, тут яшчэ одно яйка завялося. Ён тут ужо ва ўсе яно ва ўсе бакі херачыць, карацей, яйкамі. Вось. Шорцы неблагая ідэя. Яны таксама патрабуюць часу. Я думаю, што мае сэнс іх рабіць нават з нарэзачак. То бок, ну, саміх бязглуздзіц сабіраць проста некаторыя жарты і іх накідваць у шорцы. Я думаю, таксама. Вось, але ж ёсць праблемы з Ютубом. Таму што YouTube не зусім разумее, каму кідаць мае відосы. Ён закідвае, бачна, што ён закідвае ў розныя аўдыторыі, спрабуе нешта з гэтым зарабіць. Сямейны контент-бізнес. Так. Бізнесам складана назваць, хутчэй хобі, збольшага, але шмат чаго цікавага, як результат. Думаю, тебе хапае невялікіх па часу момантаў, які ў нарэзкі не паставіш. Ёсць. Але ж нарэзкі, звычайна, яны зараз маюць такі нейкі сюжэтны момант. Жонка шмат чаго з іх выразае, нават нягледзячы на тое, што ёсць па тыпу варыянт, які на трэць больш, але момант складана сачыць за ім з-за таго, што ён сам па сабе і не злучаны нічым іншым у відэа, таму яго складана аб'ядноўваць. І можна сказаць, што гэтыя нарэзкі дапамагаюць ад аблысення. Так, яны 100% дапамагаюць ад аблысення. Яны робяць усё, каб вам было добра. Вось што яны робяць. Калі вы жадаеце аблысець, то глядзіце нарэзкі. Калі вы жадаеце нарасціць валасоў, глядзіце нарэзкі. Калі вы жадаеце добра спаць, у вас бессонніца, глядзіце нарэзкі. З раніцы прачнуліся, адзінае, што вы робіце, нарэзкі глядзіце. Ведучы відзі кагось не глядзелі. Можа яны жадалі. Можа гэта было іх асабістае жаданне. Вось глядзіце, вось ёсць бот, у чат толькі што з'явіўся. Нам закінуў пра найлепшых гледачоў, дзе можна набыць для... Найлепшых гледачы яны ўжо тут. Разумееце? Найлепшыя гледачы гэта якія глядзяць нарэзкі. Я думаю, што там па спасылцы, які бот скінуў, я ўпэўнены, што там найлепшых гледачоў няма, таму што мае нарэзкі яны не глядзелі. І в бан адразу. Дзякую, вялікі Рэгана. Так. Далей. Оу, я тут вады пераліў нешта, я зазіваўся. Давайте, спыняем. Гэта наша парадка, ласка, спыняйся поўнасцю. А нейкі канкурэнтаў, так, пазбаўляемся, выразаем іх жорстка. Даследаванне. У нас ёсць сярэдні тып дротаў, і я думаю, нам іх хопіць, калі шчыра. Я думаю, пачакайце-ка. Нам яны не падыдуць, я памыліўся. Нам, наадварот, самыя найлепшыя дроты патрэбны. Бо тыя зараз, якія сярэднія, гэта высакавольтныя лініі, але ж яны не працуюць як маленечкі, вось гэтыя тонкія, якія можна скрозь сцены прапусціць. Яны будуць, ім патрэбна, яны не могуць быць на адным блоке са сцяной. Таму нам спатрэбіцца самае высокаякаснае, каб яны маглі прайсці скрозь сцяну. Бо ў нашай сістэме, нагадваю, ідэя асноўная ў тым, што калі мы скончым тут, мы ніколі сюды не зойдзем. Ну, там можа адрамантаваць нешта, можа нейкую праблему вырашыць, але ў асноўным гэта ўся сістэма застанецца сама па сабе. Вы глядзіце, амаль усю ваду вы спампавалі. Ох ты ж халера. Мне падаецца, трэба адразу ж рыхтаваць сістэму, якая будзе яшчэ брудную ваду ў чыстую перарабляць. Бо чыстай становіцца ўсё менш, бруднай становіцца ўсё больш. Трэба ўсё назад пераганяць. У мяне такое ёсць, павінна быць, наколькі памятаю. Дзе нашая апрацоўка?
Пакуль няма, яе даследаваць хутчэй за ўсё патрэбна. Як там рыбсы? Іх становіцца ўсё больш, мне падаецца. Не, ўсё яшчэ 3 трымаецца. І у іх яйка ёсць. Чым больш у рыбсаў вады, яны разлічаны, што па тыпу у іх павінна быць дастаткова месца на пэўную колькасць. Гэтыя яны пладзяцца даволі павольна, таму што ім няма чаго есці. Я не памятаю, для іх патрэбна нейкая спецыяльная ежа. Паку, што вы едзеце? Жывуць у вадзе альбо атручанай вадзе. Вось, для кожнага з іх патрэбна 8 клетак. То бок іх прыкладна 4-5 тут можа у гэтай вадзе трусіць. Але ж яны павольна яшчэ размнажаюцца, яны хутка паміраюць, яны жывуць усяго 25 цыклаў. Увесь цыкл жыцця. Вось, ім патрэбна есці хоць штосьці, каб яны былі шчаслівыя. Вось, яшчэ розныя варыянты. Морф ёсць такі вось. Доўненькі. І вось гэтыя, наколькі памятаю, яны якраз такі толькі калі яны жывуць у вадзе. У чыстай вадзе. Не гаворыць... тэмпература хутчэй за ўсё на іх уплывае. Добра. Перапрацоўваюць... вось яны могуць перапрацоўваць... Гэтая рыба можа перапрацоўваць брудную ваду ў чыстую ваду. Проста за сваё існаванне. Але наколькі памятаю, яны... шансаў, што яны народзяцца ў бруднай вадзе вельмі нізкі. Зараз калі паглядзець. Трапічная... Нават верагоднасці няма. То бок яны хутчэй за ўсё не з'явяцца. Альбо не, альбо я не... Так, не, верагоднасць ёсць, калі тэмпература паміж... у халоднай вадзе. То бок калі я буду ахалоджваць гэтую забруджаную ваду, яны пачнуць хутчэй за ўсё будуць з'яўляцца паку. Слухайце, а мы можам рэальна сабе зрабіць перарабленне вось гэтай бруднай вады. Вы ведаеце, у нас вось гэты гейзер, ён робіць ваду тэмпературай у 10 градусаў. Мінус 10 градусаў. Такім чынам, калі мы прапусцім проста з гэтага гейзера, будзем пампаваць ваду і прапусцім сюды і ахладзім яе тут, проста саму ваду, то мы можам атрымаць сабе верагоднасць таго, што паку пачнуць быць вось гэтымі асабістым відам, і яны пачнуць перарабляць самастойна гэтую ваду ў чыстую ваду. Нагадвае вельмі старую 90-е гульню гномы. Гномы таксама капалі танэлі, будавалі гаспадарку, і тэрмін іх жыцця быў абмежаваны. Так, Dwarves 90-х гадоў. Дай-ка пагляджу. Бо знаёма гучыць? Так, гульня. Яна так і называлася. Просто ёсць сучасная Dwarves, якая просто спроба Dwarf Fortress перарабіць. Так, гэта 10-го года. Ну так, я бачу толькі новенькія нейкія гульні. Вось. Героі. Можа яны... Не, гэта нейкая зусім сучасная. Якога яна года ўвогуле? Нешта я знайшоў тут вам. Зусім не, гэта дакладна зусім не тое. 16-го года ўвогуле. Нешта новенькае накіда. На жаль. Добра. Я магу скарыстацца. Рэальна, вось то, што я сказаў, я магу скарыстацца гэтай вадою. Diggles. Myth of Fenris. Diggles. Myth of Fenris. Яна 2002 года. Не настолькі старая. Так, вось гэтых плюс-мінус памятаю. Мне падаецца, я нават... Не, я не мог у яе пагуляць, бо яна ў мяне не запускалася. Бо была занадта крутая для майго кампа. Таму я гуляў у нешта іншае. Так, ёсць. Ваду мы спампавалі. Як можна паглядзець. Вось гэтая сістэма ўжо не патрэбная, можна снасіць яе. Не, ведаеце, давайте я не буду сносить яе. Просто выключу будынак, выключу вось гэта. Бо неабходнасці ў іх няма, а сістэму пакінем. Калі што, мы разбярем яе пазней. Далей, карыстаемся вось тут. Нам трэба яе разбурыць, бо яна перашкаджае нам будаўніцтву. Нам прыйдзецца яе знесці.
Я думаю, ачыстку вады я так і зраблю, бо яна значна больш экалагічная, чыстая, чым маё забруджванне і карыстанне рознай індустрыяльнай апаратуры. Я просто буду выкарыстоўваць гэты гейзер, буду праганяць гэтую, як я і сказаў. Я ўсё прагавару зараз па 10 раз, але паслухайце мяне. Я возьму, праганю гэтую трубу адсюль, просто буду выпампоўваць яе і пераліваць, праганяць тут і вяртаць яе назад. Уже потым яе я буду праганяць у гэтую сістэму, каб астудзіць. Я ж мне десалінатор патрэбна будзе зрабіць яшчэ. Гэта займе пэўны час, так. А куды выліваць потым я гэту салёную? Пакуль я не знайду, куды выкарыстоўваць гэтую салёную ваду, спяшацца няма куды. Ну так, добра. Я прыдумаў, як буду, куды падзену забруджаную ваду, не прыдумаў толькі, што рабіць з незабруджанай. Гэтую сістэму мы паспрабуем яшчэ раней. Трэба прыбраць, там нешта вельмі дакладна патрэбна прыбраць. Дзесьці слайм, вось ты, прыбраць цябе ў першую чаргу. Увогуле ўсё гэта можна вынесці. Давайте тут адразу пабудуем, каб яны проста прыбралі смецце гэта ўсё. Я магу ім адразу нейкі блюпрынт паставіць, каб яны рабілі толькі... гэта знешні выгляд толькі. Мне б налады і адразу ва ўсе скапаваць. Бо я збіраюся туды складваць усё, але ўсё смецце, якое толькі ёсць. Возьмем сабе яшчэ... Фіолетавы паліэстер. Трэба апрануць. Яго апранем на Грэнні Сміт. Ёй падыдзе, я ўпэўнены. Гэта адзенне, якое можна было бы самастойна зрабіць, але нам пашчасціла, яно трапіла ў... паглядзіце, пайшла шчаслівая. Захварэлая, але шчаслівая. Так, піпсы. Калі ты там ужо? 93%. Мне падаецца, это атрымліваецца на наступны дзень будзе. Ужо з'явіцца ў нас новы піпс. Так, у гэнта мы адзначым, каб выкарыстоўвалася толькі у прыбіральню, але ўсё. Капуем гэты налады ў суседні таксама. Гэта літаральна нашыя сметніцы будуць тут. Усе налады, усе сюды. Адно і тое ж. Просто літаральна, каб ім было куды складваць, калі кожны раз буду даваць прыказы. Прыбярыцеся, калі ласка, каб ім было куды пайці. Это гульня пра постапакаліпсіс ці пра каланізацыю іншай планеты. Гэта адначасова і тое, і другое. Гэта постапакаліпсіс, таму што планета была знішчана, дупліканты пра гэта не ведаюць. Яны думаюць, што яны тут пасланы, яны літаральна павінны былі даследаваць новае месца. Але нешта пайшло не так. З іх сістэмы, з іх радной планеты яна выбухнула. І тое, што яны даследуюць, гэта тое, што ад яе засталося. Не ведаючы пра гэта яшчэ. Яны павінны даведацца пазней. Але гэта не настолькі вялікі сакрэт у гульне, і гульня трошкі не пра гэта. Яна не пра сюжэт зусім. Таму можна на гэтым увогуле не канцэнтравацца. Калісьці на геймджэме Людum Dare была тама Deeper and Deeper. Нешта мне нагадала гэта гульня. Асноўная частка гульняў там была пра фізічную глыбіню пад зямлёй, пад вадой. Але была адна гульня пра глыбіню псіханалізу. Потым выйшла на стыме. Яна так і называецца Deeper and Deeper, альбо гэта ёсць яшчэ нейкая. Давайте хутенька. Гляну Deeper and Deeper. Я бачу толькі... ну вось. Ну, хутчэй... Не, мне Мадонну выдае, песню Мадонна. Хутчэй это ўсё з-за таго, што яна на геймджэме была, яна не вельмі распаўсюджваецца, так? Называецца Хіл Гітлер. Ага. Я не ўпэўнены, што гэта прапусціць Twitch. Але цікава.
Оу, я тут невялічкую памылку зрабіў. Одну помпу прыйдзецца разбурыць. Яе пазней дададзім. Можна паскараць, каб нашы дупліканты хутчэй прыбраліся. Помпа нам гэтая перашкаджае тым, што я збіраюся зараз вадою заліць яшчэ і вось гэтыя электралайзеры. Нам спатрэбяцца з залітымі вадою. А чаму я не магу? Апрацаваны метал, ну вядома, ну а што мне яшчэ патрэбна было бы для гэтай сістэмы? Халера. Нам прыйдзецца зараз рабіць індустрыяльны комплекс вось літаральна зараз. Я спадзяваўся зрабіць яго трохі пазней. Deeper and Deeper гэта была агульная тэма геймджэма. Зразумеў. Спасылачка ў чаце адсутнічае. Я думаю, ты можаш абысці гэта, падзяліўшы спасылачку на кавалкі. Вось, я так, ну, я в основном ад ботаў яе атрымаю, гэты фільтр. Я спадзяюся, не распазнае цябе, я аўтабанам никакого не кіне. Вось адсюль можна прыбраць смецце. Пакуль яны тут прыбіраюць, я яшчэ раз прабяжымся, прыбралі. Так, я планаваў тут паставіць бутэлечкі. Падрыхтуем. Я, на жаль, не магу дроты пракінуць. У мяне ёсць праблема. Гэта значыць, што мне зараз раптоўна патрэбна зрабіць індустрыяльнае месца для сябе. Зробім мы яго тут жа, бо у нас тут самы найбліжэйшы сродак ахалоджвання нашай сістэмы вось тут, гэты езер. І мы будзем карыстацца для ахалоджвання потым, але зараз хаця бы базава. І для базавага нам патрэбна не той, каб шмат, а проста патрэбна месца. І электрычнасць, шмат электрычнасці. На жаль, прыйдзецца гэта ўсё зносіць. Ось тут. Там спасылка на стым, можа лёгка знайсці па назве гульні. Так. Ну так, Хіл Гітлер, я думаю, гэта вельмі асабістая назва, якую з тым запомніць. Тут ёсць. Што ў наш... Чаму, што замінае увогуле з палепшанымі дротамі? Асноўнае, чаго не хапае, гэта апрацаванага металу. То бок любы метал можна яшчэ апрацаваць у гэтай гульне, і ўвогуле там з гэтым яшчэ цэлая тэма. Нам базава патрэбна... гэта не тое, не падыходзячае. Мне ўсё яшчэ не хапае тэхналогіі на гэта, хутчэй за ўсё. Індустрыя, так гэта энергія, матэрыялы. Вось ён... ну так. Глядзіце, якая сістэма. Яны будуць зараз біць кулакамі ў кнопку, каб апрацоўваць метал. Вось такая сістэма ачмурэнная. Зараз пабачыце. Да гэтага я літаральна тут жа пастаўлю адразу генератар на вугле, бо гэтай пачвары спатрэбіцца столькі паліва, што гэта ачмурэць проста. Давайте, можа, яго ніжэй паставім. Так, я спецыяльна для гэтага паверх гэта і рабіў. Давайте ніжэй яго паставім. Поставим вугольный генератор. Промахнулся. Вось тут. И пару батареек. І мне для таго, каб гэтая сістэма яшчэ не перарабляла занадта шмат, не рабіла электрычнасці, бо генератор запусціў, і ён будзе працаваць да тых пор, пока не стоміцца. То бок пакуль весь вуголь не скончыцца. Таму я адразу аўтаматызырую гэта, пакуль ёсць магчымасць. Тут правядзем электрычнасць уніз. І спадзяюся, гэтага ўсё хопіць, яно не перагрэецца вельмі хутченька. Батарэйкі падыходзячы няма. Я возьму спецыяльную батарэйку. І... аўтаматызацыя таксама хутчэй за ўсё немагчыма, потому што мне што? Мне патрэбна апрацаваны метал, так? Апрацаваны метал. На што я разлічваў, я не ведаю. Ну давайте хоць такую. Трэба проста вялікія батарэйкі. Адмяніць, калі ласка. І две вялікія батарэйкі. Правядзем тут дрот. У прынцыпе, з-за таго, што ён тут у нас тэхнічны ўвесь такі. Ну, добра, гэтага дрота пакуль ухопіць, гэта вельмі простая сістэма будзе. Разышліся, пайшлі сваімі справамі займацца. Ужо вечар, чаго тут напружвацца, правильно?
Канец працоўнага дня. Увогуле прыбраць бы тут усё. Яны не ведаюць, куды ўсё гэта несці. Вы паглядзіце, тут маленькі піпсік. Скруціўся тут і спіць. Тут у нас яшчэ ёсць ад яйка. О, вы паглядзіце на яго. Шчаслівыя якія. І новенькі яшчэ на падходзе. У нас будзе шмат піпсікаў. Разводзім мы іх для чаго? Ні для чаго, насамрэч. Нам яны не вельмі патрэбны. Не, ну яны нам трошкі глебы даюць. Глеба, калі шчыра, яна потым становіцца праблемай. На вельмі позніх этапах гульні, калі вы ўсю глебу павыкарысталі ўжо. У вас літаральна камяні, метал, усяго хапаем. Пачынае скончыцца базавыя рэсурсы, якіх было да халеры ў пачатку. І вось яны, ферма піпсаў, яна можа вам вяртаць гэтую недастатковую вам глебу, якой у вас пакрыху выкарыстоўвалась, напрыклад, на фермерстве, калі вы яе выкарысталі. Як прыгожанне для настрою. Для настрою 100%. Мне падабаюцца піпсы і слікстеры. Я вельмі жадаю паказаць вам слікстераў, але ну, яны дзесьці закапаныя, яны звычайна у раптоўных месцах. Дакладна ёсць яны ўнізе, але яны могуць трапіць раней. Дзесьці на больш высокіх паверхах. Якая раслінка. Не бачыў такой нават. Увогуле, з гэтымі акамянеласцямі я ўвогуле не ведаю. Іх не было раней. Я не ведаю, калі яны іх дадалі. Дакладна пасля таго, як я стварыў сваю папярэднюю калонію, бо я гуляў доўга і мне падавалася ўжо ўсё пабачыў у гульні. Цудоўна, што яны гульню. Я не памятаю, калі выйшла Oxygen Not Included, але мне падаецца, гэта 10-14-15 год. То бок яны да халеры ўжо год, 8 год, яе 9 гадоў ужо паляпшаюць. Ну, можа, я магу блытаць наконт даты, шчыра магу пераблытаць, яна можа і 17-18 быць. Але ўсё ж такі, такая падтрымка, калі ёсць кам'юніці, якое гуляе вось літаральна тупа ў яе, і яны не тое, каб пытаюць шмат грошай, яны не часта робяць DLC, которые каштуюць шмат грошай. Калі ў іх ёсць DLC, яно літаральна вельмі паглыбляе гульню. Яшчэ глыбей, чым яна ёсць. Цікава, ці паспеем сёння запусціць вось гэты цыкл. Я жадаю зрабіць гэта. Так, пачысцім у нас. Дупліканты пакуль заняты вельмі больш прыбіраннем, чым будаўніцтвам. Але прыбраць ужо ўсё мы зробім прыгожанька з гэтага ўсяго. Вось тут можна прыбраць. Жучкам, не, жучкам я пакуль пакіну. Там ёсць для іх гэтая самая сера, якую яны будуць есці. А з'едзеная сера з іх, гэта, наколькі я памятаю, цукроза. Мне падаецца, яны павінны быць ужо... Ой, які халера. Дыета... Вось яны, ядуць серу і атрымліваюць цукрозу. Я бы жадаў цукрозы па гэтай пазбіраць. Мне толькі падаецца, калі яны дзікія, яны гэтага рабіць не будуць. На жаль. Тут прыбярэм, бо разлілася вада. І яшчэ смецце ўсё. У нашай калоніі пакрыху набіраюцца розныя дасягненні, я толькі іх не глядзеў увогуле. О, мы тут рознага. Так. Новае раздрукаванне. Яенька дрэк летае, але, на жаль, нам няма яго тут. Давайте завядзем дрэк. Што яны ядуць? Не магу паглядзець адразу. Давайте пакуль не. Дрэклеты. Дрэкос. Што вы ядзіце і што вы робіце?
Розныя раслінкі аб'ядаюць. І ўсё, ў прынцыпе. Яны літаральна паядаюць раслінкі, каб вырабляць... А, вось гэты тып іх фосфор вырабляе. Астатнія таксама фосфор. Раслінак у нас такіх няма, таму я іх запускаць хутчэй не буду. Я лепей возьму вось гэты касцюмчык прыгожанькі. Паглядзіце, які зараз будзе. Ён там. Вось ты. Давай спецыяльна на нашага... Вось ты. Наш зараз рудакоп будзе у самым прыгожым касцюме. Самае галоўнае гэта піпсы. Так, мы ўсё дзеля піпсаў. Вы паглядзіце. Ну як же тут не гуляць у гэта, а? Вы паглядзіце на яго касцюм новы. Ён з пампонамі. Блин, да спыніся ты. Во. Увесь у пампонах. Гэта яго спецыяльны рудакопавы касцюм. Так, электрычнасці можна адразу спыняць. Выключыць, бо занадта шмат. Перарабляем. Давайте 50 кавалкаў будзе. У нас 100 кілаграм на один кавалак. Гэта атрымліваецца, калі я 50 запытаю, гэта будзе 5 тонн. Прыкладна, так? І гэта будзе палова таго, што ў мяне ёсць. Давайте менш. 10, просто 20. А, ён атрымаем, мы бы атрымаем 50 кілаграмаў. Ну, нормально, 20 зробім і ўсё. Хопіць. Ну, дзе моя 20? Вось. За гэта мы зможам зрабіць дроты і ўвогуле пачаць, хоць трошкі пачаць выраб... О, паглядзіце, як гэта працуе. Здабываем металы. На фабрыках, я думаю, так і працуе. Людзі стаіце просто ў кнопку херачыць. Давай, праходзіце. Наступнае. Хто? Усе стаміліся. О. Нам патрэбны апрацаваны метал. Мы зараз апрацаваную медзь робім. З яе мы зробім дроты нам неабходныя. І аўтаматызацыю таксама будзем наладжваць, выкарыстоўваючы гэты канкрэтна яго апрацаваны метал. Я толькі не памятаю, там яшчэ павінна быць вось гэта ручная, што самы просты варыянт. Ёсць яшчэ палепшаныя, якія павінны працаваць самастойна, без удзела маіх... Так. Дзе яна? Без удзела маіх дуплікантаў, таму што гэта шмат часу і энергію ў іх сходзіць. Адзін насамрэч і вельмі, што самае непрыемнае, вельмі неэфектыўнае. То бок колькасць, якую мы выкарыстоўваем на гэта, значна вышэй, чым той колькасць, якую яны прадукуюць. Ачышчэнне вады, як мінімум гэта паставім сабе, таму што не гарыць. Вось тут дзесьці павінна быць. Далей у гэтай галіне, не? Вось оно. Плавільня. Вельмі нагрывае, але патрабуе яшчэ... О, не, мы далёка яшчэ да гэтага не дабяремся. Там трэба холодную ваду, ахладзіцель нейкі заліваць у спецыяльную машыну. Ахладзіцель у нас ёсць, нам вельмі пашанцавала з гэтым гейзерам. Я яго ніколі не... Ён мне літаральна звычайна не трапляў, таму мне пашанцавала значна менш. Добрага табе вечара, Метэйгорай. Добрага табе вечара. Хто там галадае? Чаму ты галадаеш? А тебе патрабуецца толькі пайсці і паесці. Нічога звыш. У нас няма ніякіх суперпатрабаванняў. Ты калі жадаеш есці, просто ідзеш і еш. О, нарэшце. Пайшла паела. А што ў нас па захворваннях? Чаму яны... О, тут атручанае паветра. Зразумеў. Мы гэта вырашым. Так, толькі трэба зноў жа правесці электрычнасць. Праводзім вось так. І на гэта больш не хопіць, так? Вось тут яна і скончылася. О, тут по 25 кілаграмаў на кожны кавалачак. Блін, яна залатая зараз. Ох, блин. Мы задяўб'емся.
Ну, нам придется яшчэ даволі шмат гэтую штуку ганяць. Чаму яны зялёныя? Яны атруціліся. У асноўным, я так разумею, што яны хадзілі проста па тэрыторыі, дзе знаходзіцца яшчэ шмат мікробаў. Тут ужо мы вычысцілі, то бок тут чыстае паветра, і яно па краху знікла. Тут у нас СО2 у асноўным, наколькі я памятаю, так? Ну, плюс-мінус, тут СО2 і змяшана з паветрам. Таму яны, мікробы таксама хутка паміраюць. Але ж яны яшчэ кудысьці ходзяць на нейкую тэрыторыю, дзе небяспечна, дзе лёгка атруціцца. Я спрабую зразумець, дзе такое можа быць у іх. Не вельмі бачу, калі шчыра. Оу, ты сюды ходзіш за гэтай рудой? І што, мне скончваецца яна? Няўжо? Так, тут да майго індустрыяльнага комплекса яшчэ ісці, яны губляюць шмат часу яшчэ. Это можна пакуль адключыць, бо марнаваць час будуць. Запускаць энергіі і тое, што не патрэбна ўвогуле. Бо я не думаю, што спачатку у нас моцна ўсё перагрэецца. Я думаю, што у нас ўсё ў парадку будзе нарм, а там уже, калі пажадаем, мы ўключым. Чаму гэтага дрота няма? Хто гэтым займацца будзе? Нам жа літаральна не хапае, каб будаваць яшчэ далей. Ну вось жа кавалак. Чаму вы не будуеце? Я так разумею, тут таксама скончваецца паветра. Так, тут паветра не хапае. Гэта праблема. Давайте паставім ім спецыяльна тэрарыум. Таксама сюды. Апрацоўка паветра. Вось. Тэрарыум, каб ім было не толькі СО2 дыхаць. Яны яшчэ... О, яшчэ апрацоўваць. Ці магу я ўжо... А, вось, новыя дроты магу правесці. Цудоўна. А, і толькі адзін кавалак дадаткоў. Да што ж такое? Што ты будзеш рабіць, а? Падаецца, гэта можна зноў уключаць, бо электрычнасць скончылася. Ух, будзе доўгі працэс. А вугля, у нас далёка не без конца. Нам вось зараз гэты генератор трошкі дапамагае, але ж гэта ўсё-такі павольны працэс. Тут батарэйку ўжо можна і замяніць так-то на палепшаную. Батарэйка. Апрацаваны метал 200. Ё-маё, мне дроты тут зрабіць будзе цэлая праблема, а яны ўжо 200 метала патрабуюць ад мяне. Чаму ты не працуеш? А, вады не хапае. Добра. Кажаш. Вода насамрэч скончваецца чыстая. Ну, у гэтым рэзервуары, у гэтым усё ў парадку. Я пакраху рызыкую. Мяне бянтэжыць, што я пачынаю выкарыстоўваць усё больш і больш водраслей. Ну, добра, яшчэ насамрэч, калі паглядзець, то я даволі спяшаюся. У мяне хапае сродкаў, адкуль можна гэтыя водраслі здабыць. Яшчэ вось тут раскапаць, вось тут раскапаць. Але ж гэта не бясконца таксама. Гэта таксама патрэбна ўлічваць. Пайшлі аднасіць ваду. Вось сюды. Оп. І тут будзе перарабляцца трошкі. Пакрыху тут будзе з'яўляцца чым падыхаць. Вось яны нават прыходзяць сюды ўніз, каб падыхаць хоць трошкі паветрам. Бо зараз самае бліжэйшае месца, куды яны могуць пайсці, гэта вось сюды ўлева. І то тут ціск вельмі нізкі. Можа праблема ў тым, што ціск яшчэ трэба падвысіць. Давайте тут дададзім яшчэ сродак. Я буду зараз больш агрэсіўна карыстацца сваімі водрасамі, бо іх хапае. І мне падаецца, да гэтага моманта я ўжо змагу зрабіць тут цыкл, калі гэта будзе праблемай рэальна.
Гэта ўжо будуюць. Цудоўна, тут зараз паветра з'явіцца. Яны не будуць адыходзіць ад гэтага апарата вельмі часта. Увогуле ў ідэале не будуць адыходзіць увогуле, то бок яна будзе працаваць увесь дзень, біць херачыць проста кулакамі ў машыну, пакуль яна не зробіць усё, што патрэбна. Пайшла, вы паглядзіце. Ратавальніца, апарат-ратавальнік наш. Вось гэта я разумею, вось гэта жыццё зараз. Яны тут будуць і дыхаць, і працаваць, і не трэба бегаць кудысьці за 3 кіламетры. Каб проста падышаць. Ведаеце, вось ёсць перакуры, а ў іх будзе перадыхі проста. Таму што ён зараз рэальна затрымлівае дыхалку сваю, каб тут нешта хоць трошкі папрацаваць. Вось, пайшло паветра. Наконт паветра, тут ужо размеркавалась, насамрэч, гэтая сістэма. Я толькі... Чаму вы ўсё яшчэ не разабраліся з гэтым усім? Калі ласка, прыбярыце гэта. Толькі часу прайшло. Усё яшчэ на месцы рэчы. І я тады пачну запускаць помпы. Гэтае, выводзіць гэтае паветра проста кудысьці пакуль што. Помпа ёсць. Я не памятаю, што я рабіў. Мне падаецца, вось такую штуку. Зараз я зраблю. Так, з-за таго, што гэта помпы, яны, каб адна адно не перашкаджалі і не блакавалі ўсё. Я зраблю тут пераходы. Вось так. І тут будзе... это ж прыкладна адно і тое ж атрымаецца. Не, бессэнсоўная канструкцыя. Давайте просто трубы тады. Газовые трубы. Зараз прыпыню. Хутенька зазірну на сваю сістэму. З папярэдняга. Я не зрабіў фото з вентыляцыяй. Ну, гэта не вельмі важна, калі што разбяруся далей. Так, і гэты газ пакуль што мы будзем выпускаць вось літаральна сюды. У гэтую тэрыторыю. Мы просто выпусцім усё. Каб яно не перашкаджала. Зноў жа прыярытэты высокія. Так-то прыярытэты не на будаўніцтва, а ў асноўным на тое, каб узаемадзейнічаць, проста падабраць прадметы, але ўжо як трапіла. Гэтыя помпы адразу пайшлі, але ж доўга гэта не працягнецца. Таму што ім няма куды, мы яшчэ помпу гэтую ўсё, выхад не зрабілі да канца. Яны будуць працаваць некаторы час, таму што яны будуць вывадзіць усё, што там ёсць, з гэтага пакою поўнасцю пазбавіцца. Як бачыце, там змяшаныя газы розныя, усё, што там было. Мы зараз спрабуем стварыць поўны вакуум. З-за таго, што газ будзе спрабаваць займаць усю прастору, то пакрыху, нягледзячы на тое, што ён лягчэй, яно будзе распаўсюджвацца, мы выпампуем усё. Раней ці пазней. Электрычнасць скончылась. Электрычнасць скончылась, таму што я малайчына. Дрот гэты правядзем тут. І вось так. Оп, і скончылись. Больш няма. У нас вельмі не хапае гэтага метала, ён вельмі дорага нам абыходзіцца. Што у нас? Яшчэ 200 грам на квадрат прыкладна. Амаль перавялі. Добренька. На жаль, гэта патрабуе шмат электрычнасці, значна больш, чым я магу сабе дазволіць. Але, калі гэты працэс запусціцца, у нас будзе трошкі вадароду. Вольнага вадароду, які мы можам выкарыстаць, каб запусціць гэтую ж, накіраваць гэтую ж электрычнасць на працу гэтай жа сістэмы.
Я так зараз гляджу на час, хутчэй за ўсё трошкі не паспеем мы з гэтым скончыць. Так, яшчэ нам спатрэбіцца больш. Давайте ўжо на 50, ладно, нам спатрэбіцца яго шмат. Хоць і неэфектыўна, але для першых разоў гэта важна. У нас вельмі будзе медзі не хапаць. Адзін генератары увогуле правяду тут, але знясу потым гэтую батарэйку, замяню яе на больш эфектыўную. Наконт больш эфектыўнай батарэйкі, ну яны ж патрабуюць таксама шмат электрычнасці. Шмат гэтага метала. Таму, пакуль абыдземся, я зраблю вось тут месца потым зараз для вадароднага генератара адразу, каб выхад тут быў. Я же яго даследаваў, правильно? Я же малайчына. Вось он. Вось тут яго і паставім. І адразу на... ну вось, ну ўжо скончыўся метал апрацаваны. Якая ж праблема? Ну нічога. Мы пакрыху. Гэта ўсё працуе. Нават нягледзячы на тое, што патрэбна проста бегатня ад дублікантаў. Пакрыху гэта ўсё яшчэ амаль прыбрала, вы паглядзіце. Там зараз застаўся ў асноўным толькі забруджаны кісларод, але нават яго ўжо амаль не засталося. Мікраграмы пайшлі. І зараз гэта хутенька ўсё схлопнецца і знікне. Пакрыху. І... 2 мікраграма, 1 мікраграм. Адкуль яшчэ пачка з'явілася? 10 міліграм, зноў пайшло адлік. Давай. Міліграмы. Ну 10 больш, 10 менш. Яно ўсё яшчэ спрабую 10 распаўсюдзіць. У версіі тут увогуле 2000 міліграм. Ну так, ён пакрыху забірае зверху і ўніз яно перапаўзае. Але з часу гэта пэўна займе. Пасля гэтага мы зробім, я думаю, заліць салёную ваду. Вось яна тут ёсць трошкі. Давайте возьмем... Карыстаемся гэтай салёнай вадою. Тут трэба дачакацца, калі ўжо поўнасцю вакуум тут будзе. Бо калі я зараз заблакую, план такі. Так же сама, як і наш шлюз. Такім жа чынам я зраблю так, каб залью наш электралайзер. Гэты я залью такім жа чынам 2 невялічкімі праслойкамі вады. Адна будзе салёная ўнізе, і зверху будзе звычайная вада. Невялічкія зусім праслоечкі зробім. І яны заблакуюць магчымасць для гэтага. Электралайзер, ён стварае паветра, падзяленне гэтых двух элементаў, у двух месцах. Адзін будзе ў верхняй частцы вось тут, а другі ў левай ніжняй. І будзе карыстацца так. Але з-за таго, што яно будзе заліты поўнасцю, ён будзе спрабаваць іх стварыць, месца ж яму не хапае, ён тады паспрабуе перасунуць іх суседнія клеткі. І для паветра, для кісларода ён адправіць яе ўверх на одну клетку, а тут, злева знізу, яму не будзе месца, і тады ён пералье яе ў левы бок. Таму у нас тут спецыяльны праход ёсць такі. І таму паветра у нас адправіцца, наадварот, паветра адправіцца ўніз, а вадарод адправіцца ўверх. І такім чынам мы іх падзелім. Вось. Але ў гэтай сістэмы ёсць невялічкі... Такое можа атрымацца. Вельмі важна, што адбудзецца ў першы момант, калі мы толькі запусцім. Калі мы яе запусцім, і нейкім чынам нам не пашчасціць, і ў адзін бок пайдзе адзін элемент, а ў другі, гэта назаўжды. Таму нам, магчыма, прыйдзецца перазапускаць сістэму некалькі разоў, пакуль у нас не атрымаецца тое, з чаго я спрабую дабіцца. Таму што патрэбна хоць нейкі ціск, каб з'явіўся тут. Так, гэты дрот мы працягнем яшчэ далей сюды. І вось ужо з гэтым генератарам ён робіць 800 нам нашай электрычнасці, і гэта ўжо павінна хапіць плюс-мінус на нашыя помпы. На жаль, яны патрабуюць шмат, то бок разам яны, калі ўсё будзе працаваць, ён здасца вельмі хутенька. Добра, што... так, там гэтых дротаў павінна хапіць. Напружанне, якое максімальна яно можа вытрымаць 2000 Вт, а нам зараз выкарыстоўваецца ва ўсёй гэтай сістэме, выкарыстоўваецца зараз максімум 1680. Калі я дабудую яшчэ тут аўтаматызацыю, якую я не рабіў,
то па ідэі гэтыя помпы не павінны працаваць тады, калі тут недастаткова паветра. То бок яны будуць запускацца толькі тады, калі дастаткова ўсяго атмасфернага ціску, бо гэтую сістэму можна лёгка парушыць, калі ў адным кавалку стане знікне ўвесь газ, то яно пачне перацякаць у іншую палову яго. Я гэтага жадаю пазбегнуць. Плюс яшчэ гэтай сістэмы ў тым, што бясконца будзе мы ламаем трошкі фізіку гульні з-за таго, што электралайзер не будзе выдаваць газ, калі ціск газа навокал вышэй за пэўную колькасць. Але з-за таго, што ён зачынены вадою, атрымліваецца так, што гульня думае так: у мяне ёсць месца, куды адправіць гэты газ. Яна проста перасоўвае ў суседні квадрат. Такім чынам яно будзе запаўняць і працягваць запаўняць тады, калі пры звычайнай працы гэтага электралайзера яно бы спыніўся на 10-2, мне падаецца, кілаграмах на блок, нешта такое. Зараз мы будзем мець бясконцае, гэта будзе бясконцае яшчэ сховішча і вадарода, і кісларода. Так, чакаем поўнага вакуума. Усё яшчэ працягвае. Там міліграмы, мікраграмы. Лепей уверх глядзець, бо тут зверху ўніз перацякае зараз усё. Вось гэта можна прыбраць яшчэ. Прыярытэты можна вяртаць назад. Мне падаецца, я тут увогуле свеженька тут, добранька. Вы паглядзіце, ёсць чым падыхаць. Ёсць чым падыхаць. Нават слову выгаварыць не магу. Так, а ў гэтую сістэму правядзем нам адразу вадарод. Каб у генератары было чаго. О, блин, я тут нешта забыўся на свой генератор вугальны. Ён працягваў працаваць увесь гэты час. Вугля стала на тонну менш. Галера. Небяспечна яка. Давайте поставім адразу разумную батарэйку. Бо яна дазволіць мне выратаваць шмат электрычнасці. Шмат. Аўтаматызацыя. Правядзем дрот. Для аўтаматызацыі, каб ён уключаў і выключаў гэтыя генератары па камандзе. Пакуль яны спяць, ён усё яшчэ працягвае працаваць і зараджае батарэйкі, якім зарадка не патрэбна. Я мог бы ўвогуле працягнуць тут дрот і дапамагчы гэтым помпам. Але ж мне ж дрот таксама, мне для яго патрэбна чысты метал гэта ачышчаны. І я яго толькі згублю на гэта. Так, адключылі, добра. Няхай так будзе. Яна ўжо працуе. Давайте яна таксама будзе нам дапамагаць. Я азначваю для выключэння. Ну нічога, пачакаем. Оу. Блин. Ай-яй-яй. Як я дрэнна зрабіў, я зараз сабе генератор зламаю. Спыніце будынак. Вось гэта увогуле трывога. Справа ў чым? Я зараз у свой генератор водородны адпраўляю не водород. І ён з-за гэтага паламаўся, амаль паламаўся. Яны зараз рамантаваць яго будуць. Цудоўна, зараз адрамантуе, але гэта выкарыстоўвае рэсурсы, наколькі памятаю, ремонт гэта. Усё. Добра, гэтую помпу спынілі, я не ўдала, я забыўся, што я яе правёў адразу вадародны генератор, таму што лічыў, што яна выключыцца пазней. Уф. Небяспека скончылася. З маёй аўтаматызацыяй, што я тут зрабіў? Зараз мы робім, паставім гэтай батарэйкі. Яна выводзіць яшчэ, акрамя таго, што яна ўтрымлівае добрая электрычнасць, у яе ёсць яшчэ магчымасць выставіць сігнал. Гэтыя батарэйкі мы пакінем як ёсць, я зараз увогуле ўключаць нічога не буду. Але батарэйка выводзіць. Так. Актывацыя. Чырвоны сігнал, давайте 95%. Яна будзе выдаваць чырвоны сігнал, калі яна запоўнена. І зялёны сігнал, калі яна на нуле, прыкладна на 5%. Давайте, каб не спынялся працэс.
Вось. Такім чынам, зараз, калі паглядзець на аўтаматызацыю, яна дасылае зараз зялёны сігнал сюды далей, бо яна не заражана. Так. Калі ў батарэйкі яна будзе нізкая, яна пачне дасылаць зялёны сігнал, каб, калі ласка, уключыць гэтаму генератару. І калі яе стане занадта шмат, яна наадварот адправіць генератар на выключэнне, то бок і проста будзе ганяць яго туды-сюды, то бок ён не будзе выкарыстоўвацца тады, калі электрычнасць, ён не будзе генераваць электрычнасць тады, калі яна не патрэбна. Ідэальны варыянт. Толькі вось гэтыя батарэйкі старыя, пра гэта не ведаюць нічога, таму я іх проста знясу, як толькі яны выкарыстаюць усю электрычнасць, якая ёсць. Ну што, усё яшчэ застаецца. Мікраграмы, зусім там мікраграмы. Мне падаецца, зараз яно павінна ўжо схлопнуцца. Вакуум, унізе ўжо вакуум. Прыродны газ распаўсюдзіся зверху, яго пакрыху смокча ўнізе 3 помпы. Але гэта павольны працэс, бо ён газ заўсёды спрабуе заняць усё дазволенае месца. Хоць і павольна. Калі у жыцці гэтага не адбудзецца, так калі ты будзеш пампаваць ось так бясконца, хутчэй за ўсё дзесьці будзе проста воблака гэтага газа збярэцца. Тут жа яно проста ў пэўны момант, калі становіцца занадта мала ў пакоі, ён проста імгненна вырашае, што ва ўсім пакоі будзе вакуум. Замест таго, каб спрабаваць разлічваць там мікрамалекулы. Так, вось гэтыя мікраграмы распаўсюджваюцца ўніз і выпаўзаюць. 13 мікраграм, 12 мікраграм у версію самым, 11. Тут унізе ўвогуле па 4 па 3. 8. Можна бачыць, як пакрыху вакуум захапляе тэрыторыю, то бок. Вось, оп, захапіў яшчэ 2 клеткі. 5. Гэта прыродны газ, і гэта шчыра, я ўпэўнены, што гэта гэты хлопец наш, кардзючы. Можна яму забараніць уваходзіць сюды? Так, гэта Голден. Яму нельга заходзіць і ўваходзіць. Спецыяльна для яго, усім можна. Астатнім, калі ласка, карыстайцеся, колькі жадаеце. Ты, калі ласка, не заходзь. Усё, вакуум, цудоўна. З вакуумам мы можам адправіць зараз гэтую помпу уключыць. Пакуль не будзем уключаць яе. Магчыма, нават ніводную не будзем уключаць. Гэта можна назад уключыць. Будзем пакрыху. Не спяшаемся. Вады пакуль няма ніякай, таму нічога дрэннага не адбудзецца. Наконт вады насамрэч. Няхай выхад тут будзе, пакуль гэта для нашай трубы. І я правяду, зараз заліваць буду. Мне патрэбна салёная вада. Альбо якая там? Там салёная, так, салёная вада. Усё, добра. Не дадалося ж ніякага паветра. Усё, добра, яны зайшлі і выйшлі. Нічога такога. Ёсць. Трошачкі. Это літаральна 900 грам на 1 кілаграм на клетку. Яна можа ўмясціць значна больш. Так? Адразу забараняем і адпраўляем зверху яшчэ звычайнай вады. З гэтай робім тое ж самае. Салёная вада спачатку. Нагадваю, толькі адзін матэрыял можа знаходзіцца ў адной клетцы. Не прадмет, а матэрыял. Ресурс, не ресурс нават. І канкрэтны матэрыял. То бок гэта можа быць сценка нейкая, гэта можа быць альбо газ, альбо вадкасць, альбо газ. Ну, то бок цвёрдая, вадкая, газаваная. Што-небудзь з гэтага. Але толькі адно. З-за таго, што мы выкарыстоўваем зараз 2 вадкасці рознага тыпу, яны не перамешваюцца. Тут няма сумесяў. У нас атрымліваецца салёная вада ўнізе. Зверху слоем капнецца звычайная вада. Зараз яны прыйдуць і прынясуць мне трошачкі звычайнай вады. У мяне няма там звычайнай вады, так? Трэба выключыць аўтаботлінг.
Прыярытэты даволі высокія можна выставіць, бо інакш яны будуць гэтым займацца вельмі доўга. У нас амаль гатова. Нам засталося толькі правесці сюды ваду звычайную, і можна паглядзець, як гэта будзе працаваць. Тут увогуле гэтая помпа будзе... ну так, гэта будзе кісларод, мы яго можам пакуль запампаваць толькі сюды, потым ужо запампуем далей у саму базу. Самой базе гэта не вельмі зараз патрэбна. Ну, там у нас яшчэ пакуль мы на водараслях пражывем даволі доўга. Вы паглядзіце. 2 піпса адразу на адным месцы. Оп, прайшлі такія задаволеныя. 3 піпс хутка будзе, прыкладна праз 4-5 цыклаў. А у нас ёсць яшчэ з'явіліся... Яшчэ ежа, давайте, раздрукуем. Ну што, хто у нас, калі ласка, залейце нам звычайнай вадой. І тады трэба абавязкова захавацца, бо, як я сказаў, у працэса можа не атрымацца. Яго можна перазапускам, альбо можна спампаваць усё паветра і па новай запусціць працэс. Я хутчэй буду карыстацца захаваннем загрузкай. Оп, вось, атрымалася. Это той эфект, на які разлічваў. Ты больш... Оу. Ну, у прынцыпе, атрымалася тое, што патрэбна, нармальна. І тут фільтры знялі. Усё, эфект ёсць. Гэтую ваду можна забіраць. Чаму яе... гэта фільтры неякі неназначаныя. Добра. Калі ў гэтага ўсё атрымалася, то мы малайцы. Тут усё як патрэбна. Дайте ко мне момент, мне нешта подловил. Мяне код знайшоў. Мой код знайшоў 10 кавалачак галіначку мелкую вінаграда. Справа ў тым, што вінаград вельмі таксічная халера для катоў, каб вы ведалі, экстрэмальна таксічная. Ізюм яшчэ ў 3 разы па тыпу, яшчэ просто смяротная херня, нават у невялічкай колькасці. Таксама ўсё, што знаходзіцца ў галінках там у гэтых, это таксама вельмі небяспечная халера. Таму сачыце, калі ласка, калі вы не ведалі, не давайце сваім катам, нават не падпускайце іх блізка да тых самых, да вінаграда. Вось. І аліўкі. Так, яшчэ ёсць некаторыя расліны. Увогуле, я рэкамендую, калі вы задаецеся пытаннем, а ці можа проста так даць кату, таму што што дрэннага будзе, лепей праверце ў інтэрнэце. Гэта звычайна не вельмі складана пагугліць. Па тыпу з'яўляюцца или яны атрутай для катоў. Звычайна, для большасці ўсяго, што вы будзеце гуліць, будзе гаварыцца, што небяспека будзе знаходзіцца толькі ў маленькіх там насенні, напрыклад, якімі яны могуць пачаць здыхацца. Давайте, ён там нешта яшчэ клупае, дайце-ка яшчэ пагадаю. Вось, яшчэ одну галіначку невялічкую знайшоў. Вось, таму сачыце, я рэкамендую, вельмі я не ведаў гэтага, я раней даволі вольна даваў кату свайму амаль усё дазволена было. Вось, зараз я нешта больш уважліва сачу за гэтым, бо зноў жа у коткі хвароба і ўсё, таму прыходзіцца сачыць больш. Я вельмі рэкамендую, сачыце за тым, што вашыя каты едзяць. Насамрэч, калі вы пачнеце па гэта паглыбляцца, даведаецесь такога, што... Ну, вы зноў жа, простыя рэчы. Вінаград, і шакалад, вельмі смяротная херня, яшчэ вось аліўкі небяспечныя, я не памятаю, што яшчэ. Ну, такі ёсць па тыпу набор з 5-6 рэчаў, якія вельмі небяспечныя. Вельмі, яны проста... Гэта мыш'як для іх, ну, гэта херня поўная. Вось, таму, яны яшчэ не ведаюць, што гэта такое, таму могуць. Сабакам таксама вельмі нельга шакалад. Так. Вось, і не таму, што там тлушч будзе, альбо ой, гэта не дрэн для здароўя. Не, гэта яд для іх. Літаральна яд. Гэта нельга ім даваць увогуле. Атрута проста смяротная. Так, у нас ёсць, зараз можна запускаць зноў гэты будыначак. Вугальны наш генератор.
Пачакайце-ка, не будзем запускаць яго. Адмена. Галя адмена. Зносім 2 гэтыя батарэйкі. Лепей усе свае дамовыя расліны праверыць на атруту каціну. Так. Дамовыя расліны, некаторыя, якія звычайна могуць быць таксама вельмі небяспечнай рэчу. Так, ну што, я думаю, мы гатовы для запуска нашай сістэмы. Ваду, калі ласка, прыбярыце, калі будзе магчымасць. Мы спецыяльна не пушчаем сюды нашага пярдзючага. Ніжнія матюкі захаваліся. І мы гатовы запускаць сюды воду. Адзінае што, я нічога не падрыхтаваў для гэтага. Я малайчына. Мы возьмем зараз і прывядзем ваду самага верху. Вось такім чынам. Зрабілі масток. Вітаю. Вітаю, Эйт Отто, у суполцы. Вітаю, завітвай да нас часцей. Дык вось, я зраблю зараз вось такую штуку. Я, зноў жа, пра прыярытэты. Прыярытэт ёсць у гульне, у тым, куды будзе перасоўвацца любы элемент, напрыклад, у трубах. Я возьму зараз спецыяльна масток, з таго, што калі я зраблю 2 кропкі, куды на выхад ісці, яно заблытаецца. Але адна будзе па дарозе, і ён будзе прыярытэце адпраўляць усё ў гэты масток зараз, у ванткі. І будзе перасоўваць далей. Будзем перадаваць, перададзім гэта да нашай сістэмы. Калі ўсё правільна зроблена, калі я не зрабіў нейкай вялікай памылкі, то у нас павінна атрымацца сістэма, у якой мы атрымліваем... Вітаю, Урбануха. Вітаначкі. Калі мы ўсё правильно зрабілі, то у нас атрымаецца сістэма, якая будзе вырабляць нам любую ваду, якую мы адпраўляем, будзе падзяляцца на 2 элемента, адразу адсартуецца у гэта тут у нас вентыляцыя, гэта, пачакайце-ка, вось. У нас тут зараз знаходзіцца вакуум поўнасцю ў гэтай... Так, давайте, каб гэта ўсё перад вамі не хацела, пакінулі толькі газы. Зараз вы бачыце толькі газы ўнутры ўсяго. Сачым, тут знаходзіцца вакуум. Адразу, калі ўсё правильно, калі нам пашанцуе зараз яшчэ, ёсць невялічкая верагоднасць таго, што пойдзе не так. Зверху у нас апынецца пакой толькі з вадародам, а знізу пакой толькі з кіслародам. Мы яго адразу адсартуем і будзем карыстацца для нашых неабходнасцяў. Адзінае што, мне падаецца, я працяўбаў. Давайте перад тым, як яно пачне працаваць, я яшчэ дадам аўтаматызацыі трошкі. Дададзім сэнсар ціска. Так, не, нам патрэбна спецыяльна тады... Нам патрэбны сэнсар, які будзе сачыць, які ціск знаходзіцца навокал. 8 вентыляцыя. Атмасэнсар. Атмасферны сэнсар. Сістэму можам запускаць нават не чакаючы. Неабходнасці вялікай няма. Оп, пайшла вада. Глядзіце, зараз запрацую. І... Атрымалася. Паглядзіце на гэтую прыгажосць. Роўненька падзелена на 2 кавалкі. Зверху у нас будзе набірацца ўвесь вадарод, унізе будзе набірацца ўвесь кісларод. Зараз гэтыя сістэмы, усе помпы, яны не працуюць, яны не запушчаны. Вельмі хуценька скончваецца гэта самае. Так, гэта можна прыбіраць усё. Пакуль яно будзе працаваць толькі на тое, каб накапліваць гэта ўсё. Я віншую нас. У нас запрацавала цэлая сістэма, якая будзе даваць нам і электрычнасць, і паветра. Адзінае толькі трэба карміць яе электрычнасцю і вадою. Так, тэмпература на выхадзе 30 градусаў. Гэта не тое, каб шмат. Вада не павінна з гэтага выкіпіць. А мы на ў парадку. У прынцыпе, мы не тое, каб у вялікай небяспецы альбо нешта гэткае. Я, ў прынцыпе, магу... Потым, калі яны перастануць карыстацца, зараз яны актыўна туды-сюды будуць хадзіць. Ёсць. Добра. Потым я ствару тут вакуум. Памятаеце, я гаварыў у самым пачатку, што ёсць такая цікавая рэч, якую планаваў. Вакуумны пакой, каб не перадаваць тэмпературу. Вось тут зараз гэтыя дзверы спецыяльна зробленыя для гэтага. Я адчыняю адну з дзвярэй. Дзверы адчыняюцца. Чаму ты не адчыняешься аўтаматычна, я не разумею. На тебе ж электрычнасць ідзе. Можа аўтаматызацыя патрэбна. Ну давайте, блин, шкада. Не, тады не варыянт. Не будем пакуль паказваць.
Просто ганяць спецыяльна дупліканта дзеля гэтага, ну такое сабе. Карацей, калі дзверы адчыніць, то атрымаецца так, што з-за таго, што там няма адкуль узяцца паветру, там будзе адразу вакуум. Вядома, што калі адчыніцца суседняя дзвер, то адразу вакуум у нас запоўніцца, таму што будзе адчыненая дзвер. Але мы можа зноў адчыніць і зачыніць гэтыя дзверы ў любы момант. Вельмі карысна. Мы маглі бы гэта зрабіць аўтаматызацыяй, але ў нас вялікі недахоп, гіганцкі недахоп насамрэч апрацаванага металу. Пакуль у нас з гэтым вялікая праблема. І тут будзе награвацца гэтая тэрыторыя, бо я буду карыстацца вельмі актыўна тут развіваць свой прамысловы комплекс. Таму тэмпература тут будзе зараз хутка перагрэтая паўсюль. Гэта насамрэч вось гэта частка праблемы. Таму яна і схавана ў такой вось канструкцыі, якая не пушчае гэтае цяпло на вуліцу. Так. Я жадаў сэнсар, які яшчэ мы не ведаем, як рабіць. Чакаем яго. Гідрасэнсар ёсць, але гэта не тое, што патрэбна. Яшчэ крышачку. Літаральна атмасферны сэнсар, і гэтую сістэму можна будзе ўжо нават накіроўваць і на вуліцу выпускаць. Электрычнасць тут садзіцца. І гэтую батарэйку таксама мы можам... Ну, няхай пакуль круціць. Ужо 22 кілаграмы, нагадваю, што больш за 2 нешта альбо 5 кілаграмаў на 1 квадрат тут быць не можа паветра. Акрамя вось стварэння трошачкі пераламлівання фізікі. У выніку паветра у нас 24 кілаграма зараз на квадрат. І яно будзе павялічыцца бясконца. У нас будзе гэты працэс працягвацца. Ён літаральна бяжыць, і вось за гэты момант і працуе гэты электралайзер. Ён спыніцца і ўсё амаль адразу скончыцца. Так, ёсць новая тэхналогія. У нас ёсць атмасферны сэнсар. Я зараз гляну хуценька на сваю сістэму. Ну так, яна ў нас яшчэ... Я яшчэ дадатковы кантралёр дадаваў для гэтага. Давайце адзін зверху і адзін вось тут знізу. Гэты атмасферны сэнсар будзе сачыць за тым, каб у пакоі было дастаткова элемента, каб яго пампаваць. Бо калі мы стварым вакуум, можа так апануцца, што мы можам зламаць сабе сістэму. Нам трэба трымаць хоць невялічкую колькасць заўсёды. Зараз давайте яшчэ аўтаматызацыю правядзем. Каб праводзіць зялёны сігнал. Вось так і вось так. На жаль, вадарод вельмі непрыемны для вачэй, таму нашыя дупліканты не вельмі задаволены, калі ім прыходзіцца заходзіць у пакой з вадародам. Яшчэ і пад высокім ціскам, таму гэта такое небяспечна для здароўя, скажем так. Не рабіце гэтага дома. Нават у гэты пакой з паветрам пад высокім ціскам гэта не карысна. Так, ставім, што... Калі пасылаць зялёны сігнал пакуль гэта вышэй за 1 кілаграм. Давайте за 1,5 кілаграмы на усялякі выпадак. На усялякі. Гэта значыць, што як толькі упадзе значэнне за ніжэй за 1,5 кілаграма, ён спыніцца і не будзе нічога рабіць. А што ў нас? Не хапае? Блін, яны спаць пайшлі. Окей. Я іду літаральна на хвілінку, але я не буду спыняць гульню. Я дам ім дабудаваць гэта самастойна, меня літаральна будзе зусім нядоўга. Хутка пабачымся.
Як тут наши дупліканты? Яны зрабілі адзін атмасферны сэнсар, і нават у яго хапае, вось ён ужо перадае зялёны сігнал. Можна, ў прынцыпе, з тым, як яно накапліваецца, пакуль я магу спакойна ўключаць усе будынкі, яны дабудуюць іх трошкі пазней, не праблема. І гэта таксама. Жоўтая трывога? У мяне тут прыярытэт нейкі касмічны я паставіў. Так, у меня там, что небяспека была. Пайшло вырабляться электрычнасць. Давайте гэтую батарэйку мы знішчым і паставім спецыяльна батарэйку, якая будзе у нас разумная батарэйка. Разумная батарэйка просто так працаваць не будзе. Яна будзе працаваць тады, толькі тады, калі гэта патрэбна. Карыстаемся вось так. І будзем перадаваць зялёны сігнал толькі тады, калі батарейка будзе на нізкам запасе зарадкі. Ёсць, цудоўненька. Так, таксама паставім 95%. Гэта спецыяльна, каб у нас у нашых сістэм быў невялічкі запас, бо яны, калі скончыць анімацыю, яны працягваюць працаваць. Я нешта пераплутаў? Вось яна опушае чырвоны сігнал. І дабудавалі. Вось, яно спынілася, батарэйка амаль разрадзілася. Можна зараз сачыць за гэтым працэсам. Батарэйка ўсё яшчэ працуе, у яе зарад. Тут чалавек таксама будзе бегаць, спрабаваць яе зарадзіць, але яго хутчэй за ўсё надоўга не хопіць, бо шмат генератараў. Не, вы паглядзіце, ён перацягвае. Вось ён пакінуў, пайшоў займацца сваімі справамі. І ў гэты момант, калі батарэйка на нізкім зарадзе, яна пусціла зялёны сігнал і запусціўся водородны генератор. Такім чынам мы вырабляем электрычнасць толькі тады, калі нам патрэбна. І не марнуем лішняга водороду. Яшчэ вось тут не хапае на атмасфернага сэнсара паставіць 1500. Вось. Яны не дабудавалі яшчэ дрот, але тут выглядае, што 10 кілаграмаў скарыстаюцца імі не вельмі хутка. Я думаю, нават гэтае кола можна спыніць пакуль, каб ніхто не марнаваў час на гэтае кола. Водороду павінна хапіць на першы час. Бо літаральна для гэтай сістэмы зараз выкарыстоўваецца, гэтая сістэма сама сябе збольшага забяспечвае, яна ўнутранае кола. Яна сама сабе зарабляе электрычнасць, якой будзе карыстацца. Можа, яна не зарабляе дастаткова, каб бясконцу ў плюс ісці, я не ўпомню. Вы ведаеце што? У нас трагедыя, у нас скончылася ежа. Я не заўважыў, пакуль я тут са сваім калупаўся, у нас скончылася ўся ежа. Раптоўна нам трэба здабыць яе і шмат. Калі ласка, раздрукаваць яе можна? Не, гэта толькі насенне. Зямля, не зямля, мы ж зямлі яшчэ... Зямлю непрыгатаваную есці непрыемна. Трэба яе прыгатаваць спачатку, каб яна была спачатку яе сціснуць вось праз гэтую штуку, каб мікробы ўсе каларыйныя, высокакаларыйныя мікробы там сабраліся ўсе. А потым трэба пасмажыць, каб было смачненька. І вось якраз такі момант смачненька увогуле глебу нават у мікробы пераўтварыць, там пасціскаць мікробаў сабраць. Вось гэты момант мы прадзяўблі. А тут сістэма працуе як гадзіннік. І мне падаецца, вадароду мы зарабляем больш, чым... Мне падаецца, мы хутка апынемся ў сітуацыі, калі мы ўсю нашу ваду спампуем тут. Я спадзяюся, што не, але выглядае. Так, тут прыбярыце, калі ласка. Мы ўжо гэтым карыстацца не будзем. Нам патрэбна чыстая вада. Нагадваю, што гэта працэс у адзін бок, то бок усю воду, якую мы зарабілі, новай мы не атрымаем з гэтага. Яна уйдзе ў кісларод і ў СО2 потым. Вадарод жа адразу пойдзе ў электрычнасць. То бок мы маем невялічкую праблему з гэтым. Нам трэба запускаць будзе гейзер. Вось гэтай, каб з яго здабываць бясконцую колькасць вады. Але потым з гэтага гейзера трэба перапрацоўваць... гэта будзе салёная вада на нізкай тэмпературы. Нам патрэбна гэтую воду неяк перапрацаваць. Так, а на гэтым я віншую нас. У нас, глядзіце, у нас ёсць 2 піпса. І зараз будзе яшчэ 3 піпс. Глядзіце. Ён літаральна вось-вось. На падыходзе. У любы момант 100% паказвае. Ну добра, давайте. Я павінен нешта рабіць? Ён же сам павінен з'явіцца, ні адзін дуплікант не павінен падыходзіць. Трошкі паскору.
Піпсы, дапамагайце. Опа. Опа, і новенький піпс. Віншуй нас. У нас 3 піпси. У нас є система, яка дозволяє нам атрымліваць сабе кісларод. Нам павінна гэтага хапіць на некаторы час. Яны яшчэ тут не дабудавалі, але гэта будзе таксама аўтаматычнай сістэмай. І мы можам на гэтым ужо жыць. Плюс-мінус працуючая сістэма. Адкуль бяруцца маленькія піпсы? З капусткі, так? Як і ўсё адтуль бярэцца. Вы сачыце за капусткай. Там мала чаго вы можаце знайсці. На пентамент адпраўляецца 2500, а гэта значыць, што я пентамент дзесьці альбо у топе ў самым, альбо вельмі блізка. Знаеце, зараз зазірну. Яшчэ ёсць з невялічкіх навін. Я аднавіў трошкі галасаванне. Глобальна для вас нічога не зменіцца, але галасаванне будзе скончвацца больш аўтаматычна, чым яно зараз. Такім чынам, калі скончыцца у чацвер, яно будзе скончвацца, не будзе моманта, калі не будзе даступна ўзнагароды. Узнагароды будуць даступны ўвесь час, і будзе яшчэ дадатковых трошкі папярэджанняў, то бок трошкі паляпшэння. У нас на першым месцы, насамрэч, Стар-сектар з 21600, на які сёння закінулі, калі я не блытаю, 15 000, не халера сабе. Tactical Breach Wizards на другім месцы з 21100, то бок вельмі блізка яны там яшчэ пазмагаюцца. Alix-2 мае 17500, і Pentiment таксама мае 17500, то бок яны падзяляюць 3-4 месца паміж сабой. Вось. У нас такая сітуацыя зараз на аўторак, што верагоднасць таго, што пераможа хтосьці з першай нават пяцёркі, я скажу. Калі шчыра, у нас на 5-м месцы знаходзіцца Deliver as the Moon, які з 15100. Першая пяцёрка мае, любая з іх мае магчымасць перамагчы. У мяне ёсць зараз усталяваныя і падрыхтаваныя Tactical Breach Wizards, Pentiment і Deliver as the Moon. Alix-2 яшчэ не гатова, і Star-сектар яшчэ не гатова, але я гатовы. Любая гульня, якая пераможа з топ-5, я буду 100% падрыхтаваны на пятніцу. Таму павінна быць усё ў парадку. А зараз давайте паглядзім, хто у нас чым займаецца, і я буду перадаваць вас далей. У мяне нешта учора і сёння я завісаю у Oxygen Not Included, і вельмі утрымлівае мяне гэтая гульня. Так, засядзеўся. Вадафака БЛР гуляе ў Arena Breakout. Nine Ravens малюе. І вершнік зараз у Таўматург гуляе. Таўматург, наколькі памятаю, гэта польская гульня, якая распавядае пра... як ён? Хто духаў у нас выганяе? Забыўся ўжо. Вось. Так, у яго ў самым працэсе. Таўматург клёвы. Добра. Я думаю, вас адправіць можа на Таўматурга. У Кодсін ёсць на яе YouTube-канале праходжанне летсплей Таўматурга. Таксама рэкамендую. Заходзьце да яе. Ну, яна ж зразумела зараз не стрыміць, але... Ну, таму што яна робіць у асноўным гэты самы летсплей. Вось, але рэкамендую да яе на YouTube завітаць. На жаль, спасылачкі пад рукою няма ў мяне. Так, давайте я вас да вершніка сёння. Няхай Таўматурга паглядзіце. Вось, Арыгана адправіла спасылачку ў чатик, так што, калі ласка, карыстуйцеся. А вам я жадаю добрага вечара, і зараз я адпраўляю рэйд. Так, дзе у нас вершнік? Я так разумею, яго самы пачатак, я так хуценька паглядзеў. Я не памятаю, я сам не праходзіў, я толькі глядзеў. І таму я магу быць не мець рацыі наконт таго, дзе дакладна ў гульне. Мне падаецца, гэта самы пачатак, я спадзяюся, нам распавядзе, што і як у яго справы. Гатовы? Паляцелі.